Зараз голос уключыў, выбачаюся. Я пратрындзеў, у мяне быў інтэрфейс адрубіўся. Ненавіджу яго. Калі ідзе першая альбо другая хвіліна стрыма, і я ўсё яшчэ... Так, калі ідзе першая альбо... Навучанне? Не, дзякую вялікі. Калі ідзе першая альбо другая хвіліна стрыма, я ўсё яшчэ нічога не сказаў, гэта 100% у мяне адключыўся інтэрфейс. Я час ад часу не заўважаю, што ён не працуе, таму што ён літаральна ў мяне... Ну, перад маім тварам стаіць здаравенны мікрафон, які закрывае частку майго агляду. Я спецыяльна яго ставлю так, каб ён не загаражваў манітор, але ён загаражвае мне мышку і стол, частку палову стола, візуальна, і гэта самае, і інтэрфейс гукавы. І я не бачу, калі не ўключаны інтэрфейс. А праз інтэрфейс ідзе гэта самае, мікрафон. То бок, калі інтэрфейс не ўключыўся, то... А ён бывае, ўключаецца і не адразу. Вось. З ім усё ў парадку, я не ведаю, нешта комп у мяне херню робіць. Вось, ён час часу не ўключаецца, і ў выніку я як бы размаўляю ў паветра проста. Вось. Монка ці варта, зараз разбяромся. Давайте я прабягуся. Я, прагаварыў 5 хвілін у пустэчу у выніку. Давайте я распавяду, што мы сёння робім. Мы сёння гуляем у Baldur's Gate 3. Гэта пераможца... Я ўжо просто паўтараю, хутенька паўтараю тое, што я казаў. Сёння мы гуляем у Baldur's Gate 3. Гэта, для тых, хто не ведае, гэта гульня па ДНД, па правілах ДНД. Тыя, хто не ведаюць, я важу гульні па ДНД і трохі разбіраюся. Вось. І у прынцыпе мне як бы я важу канкрэтна па гэтай сістэме, па пятай сістэме, па пятаму выданню ДНД. Вітаю, містер Сінкер. Дык вось, што мы робім? Мы робім сёння, і гэта не толькі проста праходжанне звычайнае гэтага самага Baldur's Gate, мы будзем праходзіць на высокай складанасці, на гонары, з адным захаваннем. То бок усе памылкі, якія я зраблю, яны будуць усе на маёй... Ну, я буду... Нічога за гэтым не зраблю. Плюс яшчэ ёсць Twitch інтэграцыя, павінен быў актывавацца кампаньён. У выніку вы зможаце глядзець інвентар маіх персанажаў і, просто зазіраць, карацей, што мне там адбываецца, тым, каму цікава. Вось. Калі мы паміраем, то мы просто... калі мы прайгрываем, то мы пачынаем па новай. Мы не спыняемся. Вось. Мы будзем ствараць свайго персанажа. З-за таго, што гэта гонар. Па-першае, я жадаў бы паспрабаваць стварыць свайго персанажа, таму што дагэтуль я абіраў толькі гатовых персанажаў. Маё праходжанне бягучае, якое я ўсё яшчэ не скончыў у трэці Baldur's Gate. Я вельмі раю гэтую гульню ўсім. Калі ласка, гуляйце, ачмурэнная гульня, ДНД ачмурэнная. Але канкрэтна Baldur's Gate мне складана нешта скончыць, я не ведаю. Ён доўгі, ён вельмі доўгі. Я трохі стамляюся ад яго. Вось. Асуджаным? Што? Добра. Карацей, працягваем. Мы будзем гуляць, паспрабаваць розныя класы. ДНД такая гульня больш, я кажу пра настольную, так, частку яе. Асуджаю, што не скончыў. Поп-ап і надалей будзе? Які поп-ап? Калі ласка, удакладняй. Вітаю, Стейбл Кавотик. Дык вось, што мы робім яшчэ? Я буду спрабаваць розныя варыянты, розныя білды. Ёсць білды, якія... Гульня не збалансаваная, настольная гульня не збалансаваная ні халеры.
Не будзе такого, яна і ў ёй столькі камбінацый білдоў, што немагчыма гэта збалансаваць, ну амаль немагчыма. Я скажу шчыра, ніхто і не спіраўся, гэта не збалансаваная гульня, таму некаторыя вы можете сабраць свайго персонажа, які будзе ну не вельмі эфектыўны. Пятае выданне ДНД, вось бягучае, яно робіць так, што калі вы робіце нават самае простае, вы не можете вельмі памыліцца. Ваш персонаж будзе плюс-мінус нармальным, ён не будзе супер бескарысным, як у больш ранніх выданнях, там былі варыянты, калі лепей вам было не ствараць такого персонажа. У Baldur's Gate, у прынцыпе, што вы не створыце, усё будзе нармальна, але штосьці будзе мацней. То бок, ёсць, скажем так, бейслайн, самая база, і далей ужо будзе просто мацней персонажы, якія зламаныя ўсё больш. Вось. Рабіць я буду па свайму жаданню, і з-за таго, што мы гуляем на гонары, я буду рабіць нешта сваё. Я думаю, ну, маё разважанне, так? Як мінімум, першае, у гульні ёсць магчымасць рэспецыялізацыі персонажа ў любы момант. Калі вы можете зайсці ў лагер, і у вас ёсць персонаж асабісты там, вы можете паразмаўляць з ім, і ён можа замяніць вам ваш клас, по-моему, ну, я шчыра не вельмі карыстаўся ім, таму я не вельмі скажу, але дакладна можна змяніць амаль усё. Ну, то бок, як мінімум, рэспецыялізацыя па класах дакладна магчыма. Вось, вы можете замяніць сабе на тое, што вам падабаецца. І мы будзем хутчэй за ўсё гэтым карыстацца, калі не спадабаецца, мы проста рэспектнемся. Вось. Фактычна добры барбар. Паглядзім. Ну, па тыпу, дарэчы, ну, там прыняцце рашэнняў будзе ад вас, так што, ну, амаль усе рашэнні, амаль ва ўсіх дыялогах. Калі толькі мы будзем тупыя пытанні задаваць, я буду проста сам націскаць іх, няхай расказваюць персонажы. Я, там, дзе я думаю, што нешта важнае будзе выбар, нейкі важны выбар, я буду класці яго на вас. Вось. На Twitch, видать, поп-ап с Baldur's Gate Twitch Integration. Welcome to the Baldur's Gate 3 Integration. Using this extension по центру сцены. Гэта у цябе. Табе прыйдзецца яго закрыць. Неяк. Гэта я не кантралюю гэта. Гэта інтэграцыя, яна ўключана. Яна вас папярэджвае, што яна працуе. Вы можете карыстацца, можете не карыстацца. Вы просто яе закрываеце. Яна не частка відэапатока. Яна на вашай баку. Я ўключыў спецыяльна, вы будете бачыць мой інвентар, вы будете бачыць, там жа можна будзе галасаваць нейкім чынам. Я не ведаю, мы будзем разбірацца яшчэ і з гэтым. Так, біяграфія, давайте, не будзе у нас біяграфія, не будзем браць стандартных персонажаў. Возьмем сабе расу. Я тут думаю варыянтаў даволі шмат таго, кім быць. Па фантазіі, ну, просто па фантазіі, мне падабаецца ў прынцыпе любая раса, але мы гуляем спрабуем, я паспрабую першага персонажа, давайте паспрабую памінмаксіць. Я жадаю паспрабаваць паламаць гульню. Ну, не паламаць, а як бы атрымаць сабе перавагу ў гульні, так? Для высокай складанасці, так. А на мабілі яно не працуе падобна. Такое можа быць. Мы яшчэ на Disco Elysium вызначылі, што на мабільніках можа быць, можа працаваць, а можа не працаваць. Ну, неяк невядома. Мы гуляем на гонары. А гэта значыць, што фантазія крута, але таксама няблага было бы, ну, я кажу, зноў жа, базава, усе персонажы, якога бы вы не зрабілі, яны базава будуць карыснымі, у чымсьці. У іх будзе моцны бок і слабы бок. Я збіраюся сабраць нешта, што плюс-мінус з усіх бакоў будзе карысна нам у любым выпадку, і з такім будзе прасцей трохі гуляць. Можна галасаваць за опцыю ў размовах. Ну так, такая магчымасць будзе. Ну, павінна быць, я бачыў, што людзі карыстаюцца. Мы скарыстаем расу. Для базавай расы, для такой вось для праблемнага старта, лепей браць, напрыклад, штосьці, што можа перажыць шмат пашкоджанняў. Якія ў нас ёсць расы, якія дапамагаюць увогуле перажываць шмат чаго. Гэта насамрэч паўорк, які, ну, часта ігнаруецца як раса, але ў яго ёсць вельмі моцная штука, вось гэтая незломная стойкасць. Калі у вас застаецца 0 ачкоў здароўя, вы не апыняецеся пры смерці, аднаўляйце одно ачко здароўя. Цудоўная штука для такога варыянта, асабісці, калі чакаецца болеч. Вось. Гонар бардам прайшла. Я думаю, што мы будзем барда рабіць. Ну, мой першы персонаж, у мяне ёсць задумка на персонажа, і я раскажу трохі пра як ламаецца самае дэфолтнае варыянт паломкі 5-го выдання. Гэта амаль паўсюль, дзе вы пабачыце, абавязкова будзе прыкладна такая штука. Абавязкова робіцца клас, які будзе
можа рабіць некалькі рэчаў адразу і хутчэй за ўсё наносіць скажем так, у менеджменте бойкі вельмі важна наносіць пашкоджанне добра, калі ты наносіш пашкоджанне некалькім цэлям, і добра, калі ты робіш гэта некалькі разоў за ход. Таму што кубікі, чым часцей вы кідаеце кубы, тым больш верагодна, што вы пераможаце і атрымаеце патрэбны вам результат. Такім чынам, любы клас, які можа мультиклас, базавыя класы, адзіныя класы, якія могуць рабіць у мультиатакі, гэта звычайна класы, напрыклад, ваяр, гэта рэйнджер, гэта манах, напрыклад. Вось такія класы, яны маюць мультиатаку, што дазваляе ім зрабіць трошкі больш рэчаў за адзін ход. У нейку нанесці пашкоджанне аднаму, падбегчы да іншага, ударыць яшчэ і гэтак далей, так? Але ёсць магчымасці, як камбінаваць магію і вось гэтыя мультиатакі. Там ёсць вельмі тонкія білды, якія па правілах вы можете ў выніку наносіць гіганцкія колькасці урона. Просто там, по-моему, на 12-13 узроўні можна нанесці нешта 400-500 урона ў ход. Гэта шотае амаль любую істоту і босса у прынцыпе, ўсё, што ёсць у гэтых самых. Ёсць такія білды. Мы такой билд хутчэй за ўсё не збяром, таму што я не памятаю. Ну, па-першае, мы так далёка не дойдзем. Нам патрэбна нешта для пачатку. Вось. Я думаю, што мы возьмем... Ёсць варыянт паўорк, добры вельмі варыянт. Ёсць даволі весёлы билд. Мне вельмі падабаецца ідэя аднаго билда, які я нават думаў у Baldur's Gate 3 сабраць. Гэта Lucky Build. Гэта билд на удачу. Для гэтага збіраецца Wizard, то бок маг, які знаходзіцца у гэтай самай, у школе чарадзейства, як яна называецца, па тыпу прарыцання. То бок ён прадбачыць будучыню. Гэта робіцца паўрослік, таму што паўрослікі маюць удачу, яны, калі вы выкідваеце адзінку, яна перакідваецца. Ёсць яшчэ пара рэчаў, якія дадаюцца пару гэтых самых рыс вашага персанажа. І ў выніку вы атрымліваеце персанажа, які усім перашкаджае, то бок усе навокал яго, ворагі яго, ім не шчасціць, а табе шчасціць бясконца. Гэта вельмі весела, вельмі круты білд. Адная праблема. Baldur's Gate амаль не мае заклёнаў з гэтай школы магіі. У выніку вы сядзіце без... У вас, большую частку часу вы не робіце нічога. У вас няма нейкай фантазіі, якую вы можете падтрымліваць. За гэты білд просто не весёлы, таму што тупа амаль уся школа магіі адсутнічае. Чаму яна адсутнічае? Таму што гэта школа магіі часта на размову з тым, хто водзіць вашай гульні. Напрыклад, прадбачанне будучыні, хто яшчэ ведае, што адбудзецца потым, і ў які момант, у якім кантэксце вы задаеце пытанні, напрыклад, а што знаходзіцца за гэтымі дзвярыма? І, што адкажа гульня? Гульне патрэбна будзе вам зрок даваць туды? Карацей, механіка вельмі складаная, якую яны проста апусцілі, таму, на жаль, гэтых законаў амаль няма. Прапаную называць дэмэдж шкодай. Тут падпісана у перакладзе, што шкода можа быць па-рознаму. Па тыпу там яна па-рознаму пераклалася ў аўтаматычным перакладзе, таму як атрымаецца. Так. Добра. Я што думаю? Ёсць яшчэ, неблагія варыянты, альтэрнатыўна неблагія варыянты. Насамрэч, чалавек, ён мае дадатковую навыку, якім вы валодаеце. Не, пачакайце-ка, у яго тут няма такой штукі. І таму што ён зроблены, зразумеў, ён зроблены па базавых правілах, ён не альтэрнатыўны. Альтэрнатыўная ёсць версія чалавека, якая проста дадае вам па адзінцы ва ўсё, што, у прынцыпе, было б вельмі моцна, як базавая лінія. Гіцянкі самі па сабе даволі моцныя, у іх ёсць вось гэтыя уменне ва ўсіх навыках абранай характарыстыкі да доўгага адпачынку. То бок вы можете абраць характарыстыку, якой вы раптоўна ведаеце шмат чаго на ўвесь дзень. Гэта круто. Даволі магічная рука, гэта заўсёды можа быць карыснай, але я не вельмі знайшоў ёй прымяненне у Baldur's Gate 3. Вось, не настолькі карыснай, як я думаў. Баявыя таленты. Там у іх, у гіцянкі яшчэ потым, по-моему, ёсць дадатковыя нейкія рэчы. Вось лютасць, по-моему. Гэта не, пачакайце, гэта лютасць, гэта у нас барбар. Добра, давайте, я думаю, узяць паорка, таму што я думаю, што пачатку я буду шмат паміраць. Таму адно дадатковая, магчымасць ажыць будзе вельмі моцнай. Класаў шмат, як вы бачыце. Дарэчы, артыфіцеры яны так вырашылі і не дадаваць. Добра.
Цікаво, ось, до речі, моя проблема ёсць з тым, як называць класы. Гэта чарадзей. Так, гэта дзе? А дзе чараўнік і чарадзей? Моя праблема з гэтай назвай, ну, мы ўжо абмяркоўвалі даўно, па-мойму, яшчэ было ў чаце, абмеркаванне таго, як пераводзіць. Тут перакладаць. Тут у нас два класы. Адзін з іх з'яўляецца sorcerer, то бок чалавек, хтосьці, хто атрымлівае магію з нейкай крыніцы. Крынічнік, скажам так. Гэта у нас, напрыклад, падклас нават абраўся нашчадак цмокаў, драконаў. У выніку ён атрымлівае сабе магію з-за таго, што ён з'яўляецца нашчадкам драконаў і мае ўнутраную магію з-за гэтага. Але ёсць розныя сродкі гэтай магіі, так? Вось, і ёсць візард. Гэта маг, такі больш звычайны чарадзей, чараўнік, які займаецца, збірае веды, разбіраецца, і гэта літаральна навуковец, скажам так. Вось хто ён. І вось іх розніца ў тым, што sorcerer не ведае нават, як ён робіць. Ён проста робіць гэта інтуітыўна. Гэта частка яго заўсёды, гэта была частка яго жыцця. Так? А гэты чалавек вучыўся гэтаму ўсё сваё жыццё. Ён прасядзеў гэта за кнігамі і разабраўся, як гэта працуе. Вялікая розніца. І яны маюць свае здольнасці, яны па-рознаму трошкі працуюць. Ёсць нюанс у тым, як перакладаць. У тым, што у нас, у прынцыпе, у беларускай гэта ўсё, нават вядзьмак, чарадзей і чараўнік, і яшчэ там нейкі 4-5 сінонімаў, якія ёсць, яны не закладваюць ніякай сістэмы ў гэта, таму што гэта сістэма рэальна належыць ДНД. Ну, яны самі сабе абралі такія назвы, каб неяк іх падтрымаць, так? У нас трошкі звычайна гэта чарадзей, чараўнік. Я зараз не ўзгадаю, там яшчэ рэальна сінонімаў хапае насамрэч. Праблема ў тым, што ў нас няма сістэмы ніякай з гэтым. Таму у кожным перакладзе будзе трошкі сваё, і гэта трошкі ускладняе жыццё. Вось. Добра, што адрозніваюцца насамрэч чарадзей і чараўнік. Праблема яшчэ у той, што для гульца вельмі важна, каб яны не блыталі паміж класамі, важна, каб назвы вельмі вылучаліся, так? Ну, каб тлумачыць было прасцей. Таму што калі адзін раз скажу я чарадзей, я заблытаюся, я скажу чараўнік, і ў выніку як бы блытаюцца два класы, у галаве ў большасці людзей будзе. Таму ў ідэале мець две непадобныя назвы. У ангельскай гэта лёгка вырашана. Вось, дарэчы, з махляром, з роуг, што даволі цікава. Таксама даволі складана слова роуг перакладаць на беларускую, так? Я знайшоў слова чмут, якое мне вельмі падабаецца. Яно па сэнсу вельмі таксама даволі добра падыходзіць, але яно нейкае там супер састарэлае і не заўсёды выкарыстоўваецца ў такім сэнсе. Так што не ідэальнае, я выкарыстоўваю слова чмут для сваіх гулін. Вось, але калі вам цікава, калі вам было проста цікавае слова чмут, можете пашукаць даволі цікавы варыянт. Якраз такі моя версія перакладу слова роуг. Моя версія. Так. Мы зробім, мы возьмем барда, і ведаеце чаму? Не таму, што бард песні пець, а таму, што у ДНД бард гэта клас, які найбольш сканцэнтраваны. Ён не з'яўляецца, не мае нейкай, ён трошкі самабытны, але ў той жа момант ён майстар на ўсе рукі. Ён можа адразу ўсё. Дарэчы, у меня катусь тут з'явіўся. Я вам камеру поставлю, раз такая справа. Ён можа адразу ўсё. Ён трохі добры ва ўсім, і гэта якраз такі тое, за чым я ганюся зараз. У нас першы ўзровень, і мы першыя 2-3 ўзроўні нам можа быць складана. Вось. Я не ведаю, наколькі складана. Я шчыра не ведаю, наколькі брутальны гонар. Але калі ён такі, які я сабе ўяўляю, то нам невялічкая перавага ў тым, што мы можам рабіць усё, і пакуль мы каманду сабе не сабралі, гэта будзе даволі добра. Пры гэтым ёсць верагоднасць, што дзякуючы вам мы ніякую каманду і не збяром, разумееце, таму што там патрэбна рабіць правільныя выбары. Таму ёсць такая верагоднасць, што я буду гуляць адзін, карацей, у партыі, і каб гэта трошкі нівеліраваць, каб я быў да гэтага трошкі падрыхтаваны, то вось яно. На жаль, Baldur's Gate 3, у іх быў Divinity Original Sin, і там былі перкі, каб дапамагаць вам у адзінку праходзіць, літаральна адным персонажам праходзіць усю гісторыю. На жаль, Baldur's Gate 3 на гэта не разлічаны. Ён разлічаны, што вы абавязкова збераце партыю, таму у мяне могуць быць праблемы, калі мы нікога не збяром. У любым выпадку ёсць наёмнікі, нават калі мы не бяром па гісторыі кагосьці. Так, дзе моя Amo Studio? Зараз я вам поставлю кота.
А то што вы без кота сядзіце? Правильно? Навошта вам гэта? Так, ёсць. Ну, телефон? Ёсць, телефон з'явіўся нарэшце. Так. У вас яшчэ ўдалы ракурс будзе вельмі. Глядзіце. Трошкі лепей, чым раней. Вось вам код. Добренька. Давайте пераключаюся назад на гульню. Там, калі ў яго знікаў, гэта этап ўсё. Не здзіўляйцеся. Возьму барда. У барда якія здольнасці? Блін, аватарка. Аватарка. У барда якая асаблівасць? Ён з самага пачатку мае трошкі больш досведу ва ўсім. Ён трохі больш усяго ведае. Там-сям. Ён трошкі ваяр, ён трошкі за клёнамі, ён трошкі лечыць, разбіраецца ў розных штуках. Але пры гэтым ён не ідэальны, ён не спецыяліст. Ён не мае такой па тыпу: «О, я добра адчыняю замкі, я добра крадуся». Не, ён трохі добра ўсё ўмее. Але ўсё, у гэтым яго і моц. Возьмем яго кантрыпы. Кантрыпы гэта заклёны самыя базавыя. У нас адразу ёсць з'едлівая насмешка добра. Аберагаць зброі даволі бескарысная штука. Насмешка ачмурэная штука. Ідэальная штука, яна, па-мойму, толькі ў бардаў і ёсць. Больш ніхто яе ўзяць не можа. Ідэальная рэч. Робіць і пашкоджанне, і робіць перашкоду ворагу. Вельмі моцна. True Strike таксама бессэнсоўна. Сяброўства было бы добра, але яны нарэшце дадалі ў яго вось гэта. Пасля заканчэння дзеяння загавары ахвяра загавара можа быць нездаволена тым, што вы яе зачаравалі. Вось гэта вельмі важны момант, які дадалі адносна нядаўна, наколькі я ведаю, альбо гэта толькі на высокіх складанасцях дадалося. Вось. Справа якая? У тым, што гэта заўсёды была праблема нізкіх заклёнаў на ўплыванне, ну, на ўплыў на кагосьці. Справа ў тым, што калі вы выкарыстоўваеце такой заклён, пасля гэтага чалавек, на які альбо істоту, на якую вы наклалі гэты заклён, яна будзе ведаць, што на яе меркаванне паўплывалі магіяй. І таму, калі гэта ваш сябар, калі вы толькі адзін раз сустракаеце з ім, то гэта не праблема. А калі вы думаеце, што ён можа вас потым знайсці і накідаць люлей, то ён можа прыйсці і накідаць люлей. Гэта непрыемна. Варыянт можна... Малая ілюзія, даволі крутая штука у настолцы, але я не ўпэўнены. Так, стварыць ілюзію, якая прымусіць істот паблізу, высветліць, у чым справа. Дадзены загавар не выдае, які хаваецца заклінальніка. Чытаю, як ёсць. Добра. Давайте возьмем самае простае. Давайте возьмем... Магічная рука. Добра. На дыстанцыі ўзаемадзейнічаць, але альбо яшчэ ўзяць сабе святло. Вось. Давайте святло возьмем. Просто практычна трошкі прасцей будзе бачна ў цемры. Але і мы больш заўважныя. Я нікога не баюся, таму бяром святло. Далей, заклёны. Я адразу ўсё падмяняю і на свой выбар хуценька прыбягуся. Я проста з жывёлай. У прынцыпе, не блага, але ў ідэале проста мець размову з жывёламі, якой пакуль я не бачу. Сута, окей. Штраф да ворагаў, пакуль не, нам трошкі нешта карыснае. Вось гэта, прыварот гуманоіда таксама даволі слабы яшчэ пакуль заклён і лепей уплывае на кагосьці, вы можаце з ім у размове перавагу дае, але ёсць праблема. Таксама ахвяра будзе ведаць пра тое, што на яе наклалі заклён. Не вельмі падыходзіць. Вось гэта я адразу бачу знак, вось гэта давайте пакуль прапусцім і адразу сюды скокну. Лячэбнае слово, мы гэта адразу бярэм, бонусным дзеяннем мы можам палячыць кагосьці. Гэта добра. Дысаніруючы шэпт. Спалохаць істоту, яна атрымае перашкоду пры праверках і кідках нападу і не зможа зрушыцца з месца. У прынцыпе, не блага, але пакуль пакіну. Як гэта? Не атрымліваем пашкоды ад падзення. Размова з жывёламі. Не, мы 100% бярэм гэта. Агідны змех пташы. Гэта ідэальна. Выклікаць у істоты рогат, ад якога яна упадзе на падлогу, не маючы магчымасці падняцца. Добра.
Істота павінна мець інтэлект не ніжэй за 5. Давайте вось гэта возьмем. А не, давайте возьмем сон. Вось сон на пачатку вельмі моцны. Скараход гэта добра. Гераізм. На. У нас варыянты засталіся. Змена аблічча. Дарэчы, мне цікава, а ці працуе гэта такім чынам? Вось змена аблічча бы дагэтуль была трошкі бескарысная. А калі мы зменім аблічча, накладзем заклён па тыпу прыварота, і потым сыдзем і зменім аблічча назад на нашае нармальнае. І знайдуць нас потым за гэта. Я бы паспрабаваў, на жаль, у мяне ячэек не так шмат. І гэтыя заклёны, яны вельмі, скажем так, бард не вельмі лёгка можа замяняць свае заклёны. Я магу замяняць заклёны толькі на сваіх узроўнях наступных. Давайте возьмем пакуль баявыя нешта. Даволі моцная штука грамавая хваля, але яна па плошчы і можна сваіх зачапіць. Вось у гэтым яе мінус адзіны. Смех ташы. Давайте смех ташы. Няхай будзе ён, няхай рагоча. Цудоўна, мне падабаецца набор. Што у нас яшчэ за дзень ёсць? Бардаўскае натхненне. Вось дзеля гэтага можна проста браць барда ў панці, яны крутыя. Яны могуць натхняць любога персонажа для любой рэчы. Персонаж збіраецца нешта зрабіць, ён яшчэ можа дадаць праверачкі. Так, зараз мы працягнем. Вам, на жаль, там не вельмі бачна. Але мы ўжо амаль стварылі персонажа. Мужчынскі паворк альбо жаночы паворк. Жаночы паворк трошкі больш прыемна выглядае. Потым мы яшчэ з расай і знешнім выглядам пакрутім. Інструмент, які мы любім карыстацца. Давайте няхай лют не будзе. Ну, прыемна хутчыць. Альбо флейта. Нават не ведаю. Калі моя спадарня не была бардам, то бардам быў Астарыя. Лютня мне больш за ўсё падабаецца. Так. Наше паходжанне, тое, адкуль мы з'явіліся. На жаль, зараз невялічкі нюанс. Ёсць цікавы момант, які вам можа быць абсалютна бескарысным. Ёсць прадгісторыі ў персонажаў і тое, адкуль яны з'явіліся, і гэта толькі маленькі спіс прадгісторый, і яны, дарэчы, вельмі проста ствараюцца. Я не ведаю дакладна, ці можна такое, дарэчы, можна... Я сумняваюся, што ёсць нейкая здольнасць у самой гульні дадаць нейкі. Але агульна правілы там даволі простыя. Вы за вашу прадгісторыю атрымліваеце яшчэ нейкую, напрыклад, як гэта? За вашу прадгісторыю вы атрымліваеце, напрыклад, здольнасць невялічкую, якую, напрыклад, што б я вам такое падказаў, каб я памятаў. Народны герой. Народны герой вы заўсёды можаце знайсці месца, дзе адпачыць сярод звычайных людзей. Ну, то бок вы знакаміты сярод, гэтых самых фермераў, напрыклад, альбо простага люду, карацей. І вы заўсёды можаце знайсці сабе месца, дзе адпачыць, вы можаце паспытаць, пераначаваць, і вам будуць заўсёды рады. Вось такая абілка народнага героя. Зразумела, у Baldur's Gate 3 такое перанесці вельмі складана. Таму яны дадалі гэта як рэплікі у дыялогах і даюць натхненне за гэта, калі вы робіце штосьці, што супадае з вашым паходжаннем. Паходжанне даволі абмежавана, то бок іх не тое, каб шмат, 8, 9, 10, 11 штук. 11 штук, і ў выніку у прынцыпе іх можа быць да халеры, іх гіганцкая колькасць, і вы можете прыдумаць што заўгодна, і гэта працуе у настолцы, але тут патрэбна гэта дадаваць усё ў гульню. Так. Яму ідэальна кладзецца, толькі што спяваць адмаўляецца. Вось жа Астарыян, адмаўляецца. Вандроўца. Давайте возьмем... Насамрэч, не вельмі прынцыпова, яно дасць нам навыкі ў пэўных штуках. Нам можна, у прынцыпе, мы ад барда яшчэ атрымаем сабе пэўныя здольнасці. Дарэчы, здольнасці трэба было бы размеркаваць, паглядзець. Я бы узяў... Я планую трошкі па-іншаму зрабіць. О, дарэчы, так, яна не абмежавана, цудоўна. Як жа добра, што яны гэта зрабілі. Так, мы зараз папрыдумаем нешта. Я бы узяў што-небудзь такое: праніклівасць рэлігія, падман спрыт рук, рамеснік, праніклівасць пераканання. Арыстакрат, гісторыя пераканання. Давайте арыстакрата возьмем сабе. Гісторыя пераканання. Можа быць карысна для размоваў.
Цёмную спакусу не хачу. Я не думаю, што гэта добрая ідэя для такога праходжання. Я жадаю свайго персонажа, вось па тыпу. Я стварыў, ён абсалютны мін-макс, то бок я абсалютна спрабую максімальна карыстацца тым, што мне дае гульня, без нейкіх, ну, вось, па тыпу досвед. У мяне няма гэтага досведу, у мяне няма досведу стварэння свайго персонажа. Таму я вельмі жадаю сваё нешта стварыць. Вітаю, Руді. Вось. Так, я полностью скинул характеристики. Давайте прикидываем. У нас харызма, гэта важна будзе для размовы, і харызма выкарыстоўваецца бардамі для амаль усяго. Таму харызму мы возьмем высокую. Але хацелася б, давайте хотя бы 16, няхай будзе. Вось. Давайте далей. Будзе спрытнасць, таму што мы будзем карыстацца зброей на спрытнасць. Я бы нават, можа, замяніў і зрабіў вось так. Вось такім чынам. 17, пачакайце-ка, гэта у нас 17 ідэальна, давайте пакінем. Чаму спрытнасць? Таму што заклёны гэта добра, але не настолькі. Я збіраюся, вы не чакаеце гэтага, але я збіраюся рабіць барда, які будзе замагацца ў бліжняй бойцы. Збіраюся зрабіць ваяра бардам. Я пайду у калегію Велора, по-моему, называется, она по-ангельску, не памятаю, не упомнена як гонору, по-моему, школа гонору, альбо неяк по-іншаму она называется у 5-м выданні. Я зараз просто у 5-м выданні ёсць две версіі, як адна з іх выйшла літаральна паўгады таму, ужо год, ну амаль год, не, паўгады таму больш. І там ёсць Велор, і наколькі памятаю, такая ж падобная была і у арыгінальным, ну і як бы у выданні 14-го года, у адным з дапаўненняў, я спадзяюсь, такой падклас ёсць, калі не, то мы і рэспектнемся просто ў што-небудзь. І падклас гэта дае магчымасць якраз такі мультыатаку. І мы будзем якраз такі бардам, які будзе біцца у першых радах, а не кідацца заклёнамі дзесьці ззаду. Бард, які прайшоў школу выжывання ў п'яных бойках па тавернах. Вось ён, літаральна. Плюс яшчэ фантазія такога барда, гэта па тыпу як баявы бард, па тыпу як скальд у скандынаваў. Нешта такое, то бок ідэя вось такога. Такі чэл, які на поле бітвы распявае песні і падтрымлівае сваіх. І плюс сам яшчэ і рвецца ў бойку. Вось, ну, там вось такая вось, карацей, херня. І ён ведае шмат гісторый, карацей, ну... Чел, які сэрца групы, насамрэч. Так, для такой мэты нам патрэбна целабудова даволі высокая. Я бы яе вось так зрабіў. Інтэлект нам добра было бы, але, блин, у нас тады ні на што іншае не хапае. Давайте, можа, неяк перараскінем. Можа, трошкі ніжэй узяць целабудова нас зробіцца. На City Skylines з'яўляецца 1000. Дзякую, вялікі, Руді. Так, целабудову я зніжаць не вельмі жадаю. Спрытнасць няблага. Можа быць харызма? Не, харызма нам для размоў спатрэбіцца. Давайте. Інтэлект я бы не жадаў закидывать, таму што веды у дыалогах могуць быць карысныя. Мудрасць, яна карысна для таго, каб заўважаць розныя рэчы і тое, што нам хлусіць. Таму, у прынцыпе, яно было бы вельмі няблага. Харызма і спрытнасць. Так, але целабудова нам таксама патрэбна. Давайте целабудову я трошкі пашкадую. Яна не настолькі моцная на першых узроўнях. Я закину гэтыя 2 пункты сюды. Просто калі я скину нават 1 пункт у спрытнасці, так, мы атрымаем 3 пункта назад, мы можем іх добра скарыстаць, вось, напрыклад. Чым вышэй вы спрабуеце залезці нейкім параметрам, тым больш ён каштуе. Таму, напрыклад, скінуць 1 пункт тут ужо моцная штука. В такім раскладзе, можа, трэба разад змяняць. Вось так. Блин, я жадаю спрытнасць шмат закінуць усё ж такі. Давайте вось так зробім. У нас будзе такім чынам раскідана. І я яшчэ закіну тады давайте ў інтэлект. Вось так. Вось так сюды. І адзін мы можам дазволіць сабе яшчэ куды-небудзь. Давайте дапаможам целабудове нашай трохі. Не самы ідэальны. Мы такой па тыпу, мы поўнасцю праігнаравалі сілу, але мін-макс у нас атрымаўся ну такі сабе шчыра. Я жадаю быццам бы паўсюль трапіць. Не, давайте, ведаеце што, інтэлект, мудрасць ідуць нафіг. Ідзе сюды, ідзе сюды. І ўсё. І так і пакідаем. 17 і 16, яно тады лёгка можам харызму пераскочыць у наступны цір. Я, карацей, яшчэ, што я спрабую, на што можна арыентавацца. Дарэчы, можна вось так усё ж такі зрабіць. І куды-небудзь у целабудову, напрыклад, укінуць.
Як працуе? Гэта параметр ад 1 до 20, то бок любы з гэтых параметраў ён можа мець значэнне ад 1 до 20. Вы кожны раз, калі вы падвышаеце яго на 2, вы атрымаеце бонус да гэтай характарыстыкі. Давайте вы зараз покажу, напрыклад, харызма, так? Там написано харызма 15, характарыстыка, плюс 2 да праверак на харызму, так? Вось гэтая плюс 2, калі мы знізім літаральна на гэты самы до 13, так, вось, напрыклад, 13, так, яна становіцца плюс 1. Калі мы робім 14, яна становіцца плюс 2. Калі я раблю 15, яна ўсё яшчэ застаецца плюс 2. Кожныя две з гэтай двадцаткі, то бок десятка гэта 0, десятка 0, 11 гэта таксама 0, як вы можете пабачыць, а 12 ужо плюс 1. Таму вы заўсёды жадаеце як бы скокнуць літаральна вось крыху залезці ў наступны параметр. Каток злез, і давайте я камеру выключу тады. Для вас зараз будзе замест Люцика будзе Фрэя. Я бы улічваў, каго ты плануеш браць у асноўны састаў паці. Разумееш, што з-за таго, што гэта будзе на галасаванне, немагчыма гэта склад абраць. Разумееш? Мой нюанс праходжання ў тым, што ў вас будзе магчымасць галасаваць за тое, што я раблю. І Гейл магчыма згубіць руку ў пачатку, так што не факт. Так, камеру зараз уключу. Пачакайце. Оп. Неяк засвечана, мне падаецца, яна, не? Ну, не ведаю. Чамусьці. Так, зараз. Трохи. Угу. Так, я вон Руді Лаізель не просила дагэтуль. Ну, не простила, у сэнсе? А что там за Лаізель здарылася? Так, давайте так пакінем. 17-15 у нас у галоўных характарыстыках. Харызма на 15, каб мы потым маглі лёгка скокнуць у наступны тір, то бок, ну, пакуль яго ён яе прыбіў. Ага, окей. Ну, ведаеце, што у гэтым выпадку у вас будзе вось што вы абярэце. Так. Ачкоў здароўя у нас усяго 10 у пачатку, гэта не вельмі, ну, не блага, не добра. Так. Добра. Навыкі з валоданнем. Чым мы будзем валодаць? Утоенасць, гэта што ў нас увогуле? Ну, па тыпу... Добра. Будзем хавацца, добра. Насамрэч, я не вельмі планую хавацца. Хавацца добрая штука і вельмі моцна. Не, дарэчы, блін, яна вельмі моцная, насамрэч. Падкрадвацца да ворага і нанесці першы раунд, здзівіўшы ворага, гэта вельмі моцная фігня. Вельмі моцная. 5-е выданне вось 14-го года. Заўсёды спрабуйце атакаваць, калі вы гуляеце ў настолку, заўсёды спрабуйце атакаваць нечакана для ворага. Яна вельмі моцная, трошкі панёрфілі ў выданні паўгадовым, але незначна. Ну, просто таму, што я шчыра амаль заўсёды рабіў так, каб гэтага раунда не было, таму што ён не той, каб моцны, яго нельга яшчэ і супраць герояў выкарыстаць. Нельга здзівіць вашую паці, каб не нанесці гіганцкія проста пашкоджанні ў пачатку. Падман. Няблага, але бы я браў нешта яшчэ. Так, гэта выкананне прыбярэм пакуль. Гісторыя у нас фіксавана ад прадгісторыі, ад паходжання нашага. Ад расы у нас ёсць запалохванне і перакананне таксама ад паходжання. Выкананне, у прынцыпе, лагічна для барда. Я бы ўзяў яшчэ што-небудзь на веды. Спрытрук давайте. Але ж спрытрук я не ўпэўнены. Узломваць замкі гэта ўплывае. Давайте будзем узломваць на ўзлом замкоў. Астатні у нас па нулях, гэта не вельмі круто, канешне. Але мы нешта разбяромся, так? У нас яшчэ адзін ёсць, не? Не, няма, гэта ўсё апошні быў. Я не ўпэўненая. Для пачатку рэальна спрытрук вельмі добрая штука. А чаму толькі... Не, ну 6 гэта і так даволі шмат для любога іншага персонажа, але мне падавалася, што можна разагнаць до 7-8. Так, на The Procession to Calvary адправіцца 900, дзякую вяліка.
Добра, давайте такое пакінем. Я не вельмі ўпэўнены, што мне нешта з гэтага можа вельмі дапамагчы. Падманы так даволі нармальныя. У нас просто на гэтых параметрах адразу плюс 5, і гэта вельмі крута. Але бы я, можа, ўсё ж такі... Давайте увагу возьмем, каб мы лепей заўважалі ворагаў. Усё ж такі са спрытарук я лепей сюды перанесу. Ну і плюс мы будзем заўважаць розныя штукі, які можам выкапаць, таму чаму не. Знешні выгляд. Абяром жаночага персонажа, бо паўоркі мужчыны нейкія зусім... Ідэнтыфікую сябе як жанчына, добра. Where to next? Let's hope. How? Be wary. It's opened. More of those. There's magic keeping this chest sealed. Where? What was that? Ладно, пакінем вось гэты волос. В прынцыпе, твар нармальна, падыдзе. Мы не самыя прыгожыя будзем. Шнар таксама... Блін, я не ведаю, я нават аждаю... О! Не, не занадта брутальна падаецца. Вось так. Шмат баёк было ў яе. Колер скуры... А якія ёсць варыянты? Ой, неяк. Трохі дзіўнавата. Няхай будзе такі. Орачы зялёны. Я ведаў, што абраць. Так, узрост. Ад 0 до 100. Не, нормально, просто молодая. Вяснушкі, не, няхай не будзе. Вітіліга не трэба. Якія геніталі абраць? Ведаеце, я не вось адзіна не падумаў. У мяне ж ніякай рэжым стрымера я не абраў. Вось, там ёсць нешта такое, а то, блін, гэта тут жа ёсць хапае усялякага. Так, о, блін, выпадковай знешнасці я стрыкнуў. Верніце мне назад. Не, усё парадку? Нічога не змянілася. Ну і добра. Боді арт. Будзе у нас татухі якія? Давайте клановую татуху якую. Будуць вісюны на экране, так, увесь экран. Я і зараз нават... А, не, ну тут глядзі, тут похуй будуць у нас, у нас же жаночы гэта самы персонаж. Давайте татуху якую. Ну яна ж, блін, орк, можа з клана якога. Гэта больш дворскія нейкія. Давайте. Нешта такое, больш... Адначасова простае, вось такія можа. Мне хочацца нешта заўважнае, але пры гэтым не нейка абсурднае. Па тыпу, што яго шмат-шмат. Занадта вытанчана, на мой погляд. Насамрэч, вось гэта мне падаецца добра. І... Дзесьці яна была вось гэтая. О! Блин, там схаваная по типу неблага. Блин. Тут есть тонкая полоса просто такая, тонюсенькая. Але зноў жа, калі клан оркаў, то я думаю, што гэта нешта вось такое будзе. О, вось такое, мне падабаецца. Ідэальна. Так, колер. Які можа быць колер у татуху оркаў? Чырвоны можа. Не такі бардовы хутчэй. Вось такі будзе. Мне падабаецца. Стыль пірсингу. Що у нас за пірсинг ёсць? Ёсць нешта такое поменьш вытанчанае, а? Мне просто по типу такое вось кольцо дзесьці. Давайте вось такое. Кольцы барда. Нормально, падыдзе. Вочы няхай такія застаюцца. Макіяж няхай будзе як ёсць. Прычоска. Вось наконт прычоскі я не ўпэўнены. Не, занадта вытанчана. Не, дакладна не. Не. Ну, можа быць, дарэчы, можа быць. Не. Не ўпэўнены. Хутчэй не. Ну, важна. Каб вы разумелі, калі мы памрэм у першай жа бойцы, то я буду значна хутчэй персонажа ствараць. Дрэды. Ось, дрэды было бы добра. Дзе дрэды? Гэта не дрэды. Я прапусціў іх нешта, альбо дзесьці яны пазней. Дрэды было бы лагічна. Вельмі лагічна. Не, гэта просто за это самае, наверное. Не тоем? Накладна не тоем.
Я, можа, сляпы? Во. Во. Ну, вось гэта. Альбо вось такія. Не, я думаю, вось хутчэй вось такія мне падабаюцца. Ёсць яшчэ варыянты якія? Вось такія. Ёсць. Занадта доўгія, мне падаецца, будуць перашкаджаць. Ну, яна ж по тыпу бар-тваяр такія у нас. Блин, да я ж усё кручу, і ён там націскаю збоку. Вось гэта яшчэ можа быць. Унізе павінна быць. Што ўнізе павінна быць? А, ну ў сэнсе дрэды. Разумеў. Вось гэта давай. Мне давайте вось гэта. Мне вось яно падабаецца. Няхай яно будзе. Меліраванне нейкае ёсць у нас фіолетавае. Мне, ў прынцыпе, падабаецца. Няхай такі колер застаецца. Што у нас? Барда і вусы. Барда, во. Вось. Ідэальна. Ну, круто ж. Я не ведаю, дарэчы, паворк. Я наш паворк. А чаму бы не? Ведаеце, я разумею, што доўга вытанчана тут працаваў, але, блин, чаму бараду? Ніфіга. Не, ладно, давайте. Няхай такая будзе. Без экстрэмальнасцяў пакінем. А, дарэчы, во, ідэальна яшчэ можа быць. Да. Ну, кайфуй. Так, я просто на плюс-мінус сур'ёзе ствараў астатнюю частку, мне трошки не хочацца... Дзе шведер? Ну, блин, потом будзе. Ну, прыгожая так, але... Это... Я плюс-мінус сур'ёзна ствараў яе, тут раптоўна парада, блин. Табародцу зрабі 1-1, але з барадой. О, во, добра. А, блин, на жаль, нельга... Так, давайте покинем стандартное имя. Дефолтное имя Тау персонажа. Я бы покидал Тау, потому что мы не ведаем... А, не, мне подается, у меня есть захованка на Тау. Давайте лепей Энгри Релев. Так, я ж могу... Энгри Релев. Ну, ось так. Так, ёсць. Зараз стварэнне... Такую ж, так, визуально. Давайте фигачим хутчэй. Каб мы не стрымліваліся. А, тут толькі два голоса. Добра. Просто, блин, я ожидаю агульная раса боди-арт. А дзе мне выбор? Я настолькі добра твары не могу наладжваць, не? Ну, реально, у меня няма выбора по типу рыс твару, я так разумею. Па-па-па-па-пам. Альбо я нешта пропускаю. Боди-арт, вочы, макіяж, волосы. Я нават колер скуры не могу абраць. А, не, колер скуры могу, вось. Боди-арт. Где там боковая? Я докладно ничего не пропускаю, не? Тут меньше опций. Я вообще думал, что опции ровно столько, накольки на основного персонажа. Так, ладно. 10 справа у нас только была такая штука, правильно? Вот оно. То есть такое. Колер бордовый такие. Утвердить. При пирсингу у нас кольца барда. Вочи у нас там блакитненькие некие. Нехай. Макияж прибираем. Волосы назад. Ага. Вот такие. И борода и усы. Так, колер, блин, колер я не запомнил. Нехай будет червоная. Так, и с бородой. Вот такая будет. Во. Ну, зато я завжди буду ведать, где якая. Реально будете размовлять между собой. Ну, нормалдос. У персонажки быў іншы кшталт твару. Ось гэты? Ну так, дакладна. Ну, нормально, тады добра. І з барадою добра атрымалася. Так. Вочы няхай застаецца, макіяж... Пачакайце, я ж прыбраў. Вось, макіяж мінус. Гэта з-за таго, што я пераключыў хутчэй за ўсё, так. Ну, ёсць. Ну, добра. Вось наш ахоўнік, ахоўніца наша.
Так, усё. Мне падаецца, гэта ўсё. Смела ў бой. Пайшлі катсцэну глядзець. Далей. Насамрэч вельмі крутая катсцэна. У асабістасці вы, калі вы ведаеце трохі за лор зараз трошкі патлумачу, і ўвогуле, што гэта катсцэна проста прыгожая катсцэна для тых, хто не знаём сусветам. І яна як бы зроблена з разлікам, што вы можаце не ведаць ні халеры. І гэта нармальна. Зараз трохі патлумачу за лор і падзеі, скажем так. Гэта ўсё мае сэнс, калі вы яшчэ і лор ведаеце, так? Калі без лора, то просто прыгожанька, так? Што з лорам? Мы зараз... Давайте пачнем ад таго месца, дзе мы зараз знаходзімся. Мы на карабле Элітідаў. Гэта раса, якая раней кіравала гіганцкамі, просто мела сваю імперыю і кіравала гіганцкай просто прасторай. Яна валодала просто,
па тыпу адзіная імперыя ўсяго, скажем так. Яны валодалі большасцю там розных рэальнасцяў, іх галактычная імперыя, карацей, у іх была. Паміж рознымі рэальнасцямі, паміж рознымі месцамі яны валодалі шматлікай колькасцю ўсяго. Асноўная іх фішка ў тым, што яны самі па сабе, ну, хоць і моцныя, але не надзвычайна моцныя. Яны могуць кантраляваць розум іншых і чужымі рукамі звычайна ўсё робяць. Зараз яны ў заняпадзе, у бягучым, скажем там так, часе. Яны ў заняпадзе і звычайна ні на кого не нападаюць у адкрытую. Яны хаваюцца ў цёмных кутках сусвета, іх імперыя пала даўно. Карабель, на якім мы ляцім, гэта нонсенс. Такіх караблёў, нават бягучыя па тыпу элітыды, яны не бачылі ўжо шмат стагоддзяў. Яны вельмі рэдкая рэч. Адзін такі гэта ультыматыўная хрэнацень, якая толькі можа быць. Вось, яны хаваюцца, яны плануюць вярнуць сваю імперыю. І пакрыху яе адбудоўваюць. У іх розум адзін на ўсіх, у іх ёсць розум вулья. Пра нюансы, ну, яны па тыпу тэлепатычна могуць паміж сабой размаўляць, і у іх ёсць розум вулья, і далей я не буду залазіць ужо ў нюансы іх асабістасці, як яны пладзяцца, як яны там развіваюцца, як гэтых вульяў становіцца больш, як розумы вулья з'яўляюцца, гэта я ўсё апушчу, бо доўгая гісторыя тады. Глядзіце, як яны, іх імперыя развалілася з-за паўстання. Адна з раз, якая ўжо нават не памятае, кім яны з'яўляюцца і што яны рабілі раней да таго, як былі рабамі вось гэтых элітыдаў, называецца гітянкі. Ну, я буду называць іх... Насамрэч, гітянкі — гэта паслядоўнікі гіта. Гіт — гэта адна з іх рода, якая ў выніку паўстала супраць элітыдаў і падняла паўстанне. Яна змагла скінуць сябе аковы вось гэтага ментальнага кантролю і ў выніку падняла паўстанне і вызваліла астатніх. Чаму, як, дэталі мы зараз не будзем разбіраць. Вось. І зараз гітянкі раздзяліліся потым на дзве групоўкі. Гіты раздзяліліся на дзве групоўкі. На гітянкі і гіцэраі. Гэта таксама мы апусцім. Просто ёсць дзве групоўкі ўнутры іх, яны яшчэ паміж сабой канфліктуюць. Сутнасць у тым, што адна палова з іх займаецца тым, што гітянкі палююць на рэшту элітыдаў, якая засталася у гэтым сусвеце і заснавалі сваю імперыю. Вось, на абломках імперыі элітыдаў. І вось увесь гэты час яны, карацей, самага знішчэння імперыі, яны ганяюцца за тым, што за рэштай элітыдаў. Элітыды таму сядзяць ціханька і не адсвечваюць. Дык вось, справа ў тым, што сама кат-сцэна, калі ты глядзіш, па-першае, карабель элітыдаў, ні халеры сабе. Па-другое, ён атакуе горад. Гэтага проста немагчыма. Яны спрабуюць не адсвечваць, такія караблі хаваюцца максімальна далёка. Гэта іх на чорны дзень, карацей, штука. Гэта вельмі адчайны крок. І нешта ідзе не так яшчэ. Цэлы карабель элітыдаў, калі вы бачылі ў кат-сцэне, ён праходзіў і бачыў ужо мёртвых элітыдаў унутры карабля яшчэ да нападзення гітянкі. Гэта таксама вельмі нешта не ў парадку. Для тых, хто ведае сюжэт гульні, вы ўжо ведаеце чаму. Вось, але і вось зараз у нас ідзе па тыпу пагоня, за намі гоняць, за гэтым караблём гоняцца гітянкі на сваіх цмоках, нападаюць на яго, і каб збегчы ад іх, элітыд спрабаваў тэлепартаваць карабель усё далей, і ў выніку закінуў нас у ад мясцовы, у мясцовае пекла, у якім ідзе бясконцая вайна. У адзін слаёў гэтых пеклаў тут, калі што, да халеры. Ну, больш чым за 9. 9 толькі ў адным пекле іх, там яшчэ розныя сусветы ёсць. Дык вось мы ў адным толькі з іх, законна злым, для тых, хто ведае, гэта 7-9 кругоў, там, неважна. 9 кругоў, па-моему, яго. Вось. Мы на адным гэтых слаёў гэтага пекла і, скажем так, у самую вайну трапілі. І зараз яшчэ тут і дэманы будуць. Вось прыкладна развязка таго, што ёсць. Я іх больш за ўсіх ворагаў у Baldur's Gate не любіла. Каго канкрэтна? Я проста не праходзіў Baldur's Gate 2, таму я не ведаю, хто там ёсць. Зараз нам вельмі важная штука, нам трэба праверыць, як працуе галасаванне. Адсюль з'явілася гэта істота, паразіт, што ўгінаецца цяпер у тваім мозгу. Вось зараз мы праверым. Карэльскае галасаванне. Я не ведаю, як яно працуе. Мне яно нават не паказваецца. Элітыдаў, там іх даволі шмат. Элітыды вельмі небяспечныя ворагі, яны могуць... Але, я кажу, іх асноўная моц у тым, што яны робяць усё не сваімі рукамі.
Добра, у нас 75% выбор. Расследование, оглядеть резервуар. Так. То бок, я так разумею, тут няма таймера, я сам обираю просто в любой момент. Так, мы кидаем куб, проходим проверку. Вось. 17, гэта больше за 10, гэта поспех. The casing is fragile. Вельмі делікатна, Slightest легчэйшы дотык touch разбурыць could cause яго. it to crumble. Ну, вы разумееце, у нас есть два варианта: потягнуться до резервуара и сысці. У Divinity Original Sin 2 быў персанаж, які напрыканцы гульні робіць спойлер да будучай Baldur's Gate 3, калі кажа, што адпраўляецца ў іншыя светы вывучаць істотных падобных да васьміногаў. Шкада, што Baldur's Gate 3 яго не дадалі ў якасці камеа, ці проста пра гэта не ведаю. Цікава, ну, я не ведаў. Я не дапрайшоў у Original Original Sin другі. Вось. Я дзесьці там на трэці толькі прайшоў яго. 10, добра, заходзім. Дамовіліся. Так. Я ж тут можна пазбіраць рознае, але зноў жа я не думаю, што нам вельмі карысна штосьці. Геліятропы, грошыкі, канешне, круто. Што у нас ёсць увогуле? У нас ёсць зброя, у нас ёсць дальнабойны аднаручны арбалет. Я бы жадаў, каб у нас была яшчэ зброя бліжняга бою. Храсткаваты куфар. О, там наверх можна забрацца, так ладно. Давайте збегаем туды. Мне бы хотя бы базовую некую зброю ближнего боя, каб была. До речі, капсулу не усім пашанцавала ацалець. Добра. Не пашанцавала. Забраць? Тут яшчэ ёсць рунічная таблічка. A nautiloid hurtling through the plains, resplendent with psionic energy. Успаміны розныя можна. Элітыды, у прынцыпе, размаўляюць, у іх няма неабходнасці як бы запісваюць яны адразу веды, і калі нешта і запісваюць. У асноўным яны перадаюць усё проста праз свой розум вулье, то бок, ну, хлопцы такія даволі простыя. І тэхналогіі ў іх на гэтым заснаваны, яны ніколі не рабілі нічога ў сваіх тэхналогіях, каб гэта было зручна іншым расам. Яны рабілі для сябе ўсё зручным у выніку. Так што тэхналогіі трохі пад іх імперыяй у іншых рас яны сталі на месцы. Так, гэта можна лячыцца ў нас будзе, але гэта не вельмі важна. Нагадваю, адно захаванне ў нас толькі ёсць. Да рэчы, як гэта выглядае? Ну я проста націскаю захаванне, і яно будзе. Вось такая прыемная штука. Гоблін, творагаў яшчэ, па-моему, не будзе. Усё в парадку. Запісы элітыду. Блин, навошта я іх бяру? Яны не вельмі карысныя. Так, лора трошки дадаюць, давайте выкинем. Ну, выкинуть. Нормально. Жудасная скрыжаль. Таксама не вельмі важна. Я не буду вельмі ўдавацца вось такія штукі. Ліпкае крэсла. Нельга патрапіць. Ну, добра. Оп. Нешта чалавечак адпачывае. Я не памятаю, дарэчы, а можа першы... Я не памятаю, што я до конца першы прайшоў, але я быў вельмі далёка ў ім. Канечная прысутнасць. Так, ты выратуеш нас. Блин, не знаю, дастаць. Мозг дрыжыць ад ва ўзбуджаным чаканні. Хутчэй, пакуль яны не вярнуліся. Яны вернуцца. Так, хто гаворыць са мной, мужчына або мозг? Так, ты напалохана, чаго? Давайте, мужчына або мозг размаўляе са мною? Нованароджаны, які з'явіўся на святло з гэтай абалонкі. Ты разумееш, што гаворыш з пажыральнікам інтэлекту, прыслужнікам свежавальнікаў розуму, якія выкралі цябе. Так, я называў іх элітыдамі, але ў іх ёсць яшчэ іншая назва. Mind Flayer, то бок свежавальнікі розуму. Таму што яны раздзіраюць... Яны пітаюцца мазгамі. Зараз. Кароткая гісторыя элітыдаў. Яны жруць мазгі. Так, у нас есть варианты. Давайте
Давайте варианты. У нас есть пытанне, боюсь ратаваць тебе ўжо позна, кажы, што трэба рабіць. А другое, здаецца, ты напалохана, чаго, баішся кагосьці? Трэцяе, знішчыць мозг, і чацвёртае, сысці. Я не думаю, што мне ёсць неабходнасць зараз зачытваць варыянты, бо гэтае самае. Бо не настолькі абмежавана па часе, як у Disco Elysium. Яно просто, я так разумею, цягнецца, пакуль вы галасуеце, магу што завгодна в гэты момант рабіць. Вы можете зрэагаваць тады, калі жадаеце. Так, 50 на 50 вы мяне з гэтым пакінеце, так? Я не ведаю, чамусьці адзначаецца вось тут у мяне варыянты. Гэта ад чаго залежыць? Мой выбар вось тут. А вось гэтая штука чамусьці... Цікава. Давай, я не ведаю, што гэта штука значыць. Другі варыянт. Рэгана, ты не можаш галасаваць? Таму што мабільнік хутчэй за ўсё, так? Здаецца, ты напалохана. Ад чаго, баішся кагосьці? Давайте яму. Ворагаў, іх вельмі шмат. Добра. У нас ёсць варыянты знішчыць мозг, сысці. Можна яшчэ спытаць, што трэба рабіць. Давайте яшчэ галасаваннікі. Зноў 50 на 50. Мне патрэбна трэцяе меркаванне. Рэгана на першае ставіць. Хтосьці яшчэ? Ага. Зараз у нас на гэта самае пайшло. Окей. Кажы, што трэба рабіць. Выцягні нас з гэтага цела. Вызвалі нас з гэтага палону. Калі ласка. І у нас ёсць варыянты. Расследаванне, агледзіце адкрыты мозг. Другое, сіла, раскалоць чэрап. Трэцяе, спрытнасць. Акуратна выняць мозг з чэрапной коробкі. Чацвёртае, знішчыць. Пятае, сысці. Рэгана яшчэ дае на трэці. Я, на жаль... У мяне нават няма кампаньёна, ён нават не з'яўляецца ў мяне. Так што я... Тут трошкі перавага ідзе ў агледзець адкрыты мозг. Давайте расследаванне. Расследаванне. Абіраць дзе шансаў больш? Не. Складанасць ты... Ну, калі ты за столом гуляеш, ты не ведаеш складанасць. Яна проста ёсць. Ну, ты ведаеш... Справа якая? Ты можаш глядзець, у чым ты моцны. Так, ты можаш карыстацца, у чым ты моцны. Але некаторыя рэчы будзе гэта самае, складаней зрабіць, чым іншае. Вось і ўсё. Ну, гэта яшчэ важны момант, які можна не ўлічваць, але ён, калі шчыра, ён важней нават, чым вашая сіла. Ну, на мой погляд. Чым сіла гульца. Ну, калі, канешне, няма такого, што вы там маеце бонус плюс 10 да чагосьці, а ў іншым варыянце у вас мінус 3. Ну, канешне, вядома, у такім выпадку выбар відавочны. Я бы лепей ўсё ж такі плюс 10 узяў. Вось, але калі розніца там плюс 1, плюс 2, плюс 1, плюс 3, ну, як бы так, але кідок кубіка вырашыць больш і гэта самае, складанасць вырашыць больш. Прасцей рабіць простыя рэчы. Складаней рабіць складаныя рэчы, вось у чым справа. Так, сіла. Мы разгледзелі, ты зважаеш на зласць мозгу, чэрап моцна цісне на яго ў месцах судотыку. Дотыку? Окей. Добра, сіла, раскалоць чэрап, спрытнасць, акуратна выняць мозг. Трэцяе, медыцына, паспрабаваць атрымаць мозг, але вельмі асцярожна. За ацёку яго лёгка пашкодзіць. Чацвёртае, знішчыць мозг і потым сысці яшчэ. Яшчэ якая справа? Гэтае, пралог я праходзіў, я не ведаю, я разоў 30 яго праходзіў. Яшчэ да такого моманту, як гульня выйшла, яна выходзіла ў ранні доступ, і як Ларыяны часта робяць, яны робяць ранні доступ, вельмі ранні доступ, то бок за некалькі гадоў да выхаду гульні. І вы, як гульцы, калі гуляеце, вы таксама робіце, напрыклад, пішаце Ларыянам водгукі, і яны глядзяць, як гульцы. Па-першае, яны збіраюць шмат статыстыкі на то, як людзі гуляюць. У спрэчным моманце зараз Арыган дадаешся на медыцыну, спрабуем медыцыну. У нас перавагай ледзь-ледзь мы адолелі, насамрэч. Вось.
Якая справа? І карацей, я праходзіў яго так шмат, што ён задзяўбаў мяне. Яшчэ больш я праходзіў пачатак у Original Sin 2. Я не магу прайсці, мне балюча праходзіць Original Sin 2, таму што першы акт я праходзіў такую бясконцую колькасць разоў. Я вельмі актыўна тады ўдзельнічаў пісаў распрацоўшчыкам на другую частку Original Sin, то бок водуйкі свае пакідаў. Запаўняў там, карацей, гэтыя самыя пытанкі і іншае. Вось, я актыўна ў гэтым удзельнічаў, але мяне настолькі задзяўбала, як набыў Original Sin 2 задоўга да яе выхаду, праходзіў гэты пачатак Original Sin 2 і так задзяўбаўся, і я баяўся, што тое ж самае здарыцца з Baldur's Gate 3, але не ўтрымліваўся, ўсё роўна пакрыху праходзіў гэты пачатак, і разоў 10 я дакладна зрабіў. Дарэчы, што добра, яны потым раптоўна яго змянілі, то бок амаль пад самы канец усяго яны даволі моцна змянілі пралог, і ён адрозніваецца. Агульна ідэя тая ж самая, ўсё той же самы карабель, вось гэтая ж сцэна таксама засталася, пакоі памянялі месцамі ў асноўным і дадалі некалькі пакояў, якіх не было. Мы дасталі мозг з чарапной скрынкі, ты раптам усведамляеш, што можаш сціснуць яго і пакалечыць, проста на ўсякі выпадак, каб ён не мог табе занадта нашкодзіць. Спрытнасць пакалечыць мозг, другое пашкадаваць істоту, любая траўма можа моцна нашкодзіць ёй. Ваш выбар. Пакуль пашкадаваць істоту перамагае. Усё яшчэ істота. Окей, пашкадаваць істоту. Я так разумею, выборы былі спецыяльна, каб я атрымаў сабе кампаньёна, так? Гэта... Так. Істота раптам змаўкае, прыслухоўваючыся. Нешта ў цябе ў галаве прама за вокам тузаецца, нібы пазнаючы нешта незнаёмае. Нам патрэбна ў рубку. Добра, пойдзем. Што там у гэтай рубцы? Браузер інтэграцыя ў мяне таксама не працуе. Цікава. Я шчыра не ведаю. Я не магу... У мяне ў самога інтэграцыя не паказваецца. Можа з-за таго, што гэта мой аккаунт па тыпу, і яна можа мне проста не паказваецца. Я, на жаль, не магу нават дапамагчы, я нават не ведаю, як он выглядае, гэтая штука. Так, трэба уцячы з гэтага, трэба пракласці курс. Як мне звяртацца да цябе? Мы гэта мы. Для іх не вельмі вядома канцэпцыя розных істот. Па тыпу мы, гэта мы, усе мы. То бок і элітыды таксама. Гэта, скажем так, міньёны элітыдаў, калі так агульна казаць. Гэта мазгі, проста мазгі, якія мадыфікаваныя, вось такія істоткі. Яны могуць спакойна размаўляць з майндфлеерамі, майндфлееры могуць спакойненька бачыць і ведаць, што адбываецца вакол іх. То бок, калі гэтая херня паблізу, вы вельмі блізка каля элітыдаў. Яны дакладна ўжо ведаюць аб тым, што вы тут паблізу. Вось, так што, калі вы бачыце такую херню, бойцеся. Усё. Гэта ўжо, яны ўжо блізка. Вось, звычайна гэта наступнае, што вы пабачыце, гэта элітыда. Хутчэй за ўсё. Альбо ён будзе рабіць усё, каб... Яны звычайна іх хаваюць, то бок гэтыя штукі, яны такія, яны міньёнчыкі. Але яны не проста як сабакі, якіх яны пускаюць проста так. Яны таксама выдаюць таго, што паблізу элітыды, таму элітыды нават іх хаваюць. Вось, ніхто не павінен ведаць, што дзесьці яны паблізу. Лепей будзе выглядаць так, што проста групоўка людзей з'ехала з глузду і пачала пакланяцца чамусьці невядомаму. Так, добра, пойдзем. Там быў варыянт атакаваць, я нешта не падумаў, трэба было галасаванне запусціць на гэты выпадак, калі вы вырашыце раптоўна напасть на яго. Так, у гэтага хлопца нічога няма, і тут навокал у нас тоже нічога няма. Таксама. Ось, у нашым выпадку нам засадзілі ў галаву лічынку элітыдаў, якая, па ідэі, павінна, гэта працэс пераўтварання ў элітыда. Гэта частка працэсу. Дарэчы, зараз мне ўсё роўна перашкодзіць, калі размаўляць. Паляцелі тут.
visions rush past. A dragon's wing, Я не ведаю, мне a варто silver зачитывать? sword, and a flash of your face Ну, и так на seen белорусский, through the правильно? Мне не strange потрібно woman's перекладати. eyes. My head. What is this? Може я субтитри поводче зроблю, коли я знайду на ладах? Просто каб вам лепей простей було читати. Особисто коли ви на телефоні або на чомусь. Together, we might survive. Давайте-ка менюшку можна? Так, можна налады. Інтерфейс може тут ёсць. Так, подсветки, субтитры, показывать размовляючи, показывать фон у дыялогах. Давайте вось гэта, няхай будзе фон, каб вам прасцей чытаць было, празрыстасць, памер тэксту ў дыялогах. Вось, давайте, я яго значна больш зраблю, каб вам добра было. Так. Паглядзім, можа. Не, мне прыйдецца занадта. І падкладачка нейкая даволі моцная. Давайте, можа, я празрыстасць можна наладзіць. Там нават просто невялічкую было бы добра. Показать фон, празрыстасць. Ну вось подкладку. Трошки легкую такую. Памер можно трошки зменшить. О, нормально. Я думаю, вам будет простей так читать. И вы будете лепей бачить. Варианты. Так, усе варианты в этом диалогу, бо ён важно, что мы пытаем. Вось. Пачаць апытанку. Давайте-ка. Что мы робим? Чего мы пытаем яе? Не ўсе дыялогі я буду так рабіць. Большасць дыялогаў, якія просто на вызначэнне з неключовымі персонажамі, я думаю, по типу, а что адбываецца? А что тут такое? Я думаю, гэта я могу и сам попросту натыркаць. Вітаю, вайну. Не крытычна? Я не памятаю просто. Я памятаю, што з ёй можна было... Не, нават у пралогі, які да выхаду быў, нельга было з ёй. Ну, з ёй як бы можна пазмагацца, але там канфлікт такі. З ёй канфлікт... Самы асноўны канфлікт это калі мы выберемся. Так. Давайте, нам трэба зразумець, дзе мы знаходзімся. First, we exterminate the imps. Then we find the helm and take control of the ship. As for that thing, it will remain tame as long as it believes we are thralls. It may be of use in the fight to come. Мы адразу ініцыятыву зараз кінем, альбо у мяне будзе магчымасць схавацца і скарыстацца? Нам ініцыятыву. Што цікава, гэтая бойка, па-першае, яна адбывалася не першая бойка, у пралогі, у меня зараз проста веды да выхада гульні яшчэ перамешваюцца трохі. Да выхада гульні бойка адбывалася ў наступнай, там яшчэ адна такая заля будзе, там са скрынямі, ёсць платформа ў цэнтры, уверх падымаецца. І тую бойку можна падкрасціся. І вось гэтая бойка там і першая адбываецца. На жаль, тут я не мог выбраць што. У нас выбор, я пакіну сабе... ячейкі ж яны вярнуцца, калі я скарыстаюся там лячылкай, так? Давайте агідны смех Ташы. Вось так. Прайшло выпрабаванне. Упс. Ладно. Агідны смех Ташы не дапамог. Натхненне... Давайте натхненне пойдзе. Сюды. Ёсць. Накинули натхненне. Далей Лаизель паспрабуе атакаваць, яна павінна добра атакаваць. Оп, ёсць. Мультаатакі яшчэ пакуль няма, можна на гэта не спадзявацца, але мы падыдзем бліжэй, каб атаку па магчымасці даць, калі захочам. Натхнёны кідок. Пачакайце-ка, гэта натхнёны кідок? Пасіўны... вось як бард працуе. Добра. Давайте-ка я перанесу куды-небудзь і галасаванне, і гэта самае, зараз інтэрфейс проста выглядае неяк. Для вас вельмі складана. Так. Перанесці. Добра, што я магу зараз перанесці. У мяне ў любы момант можа зламацца АБС, як звычайна, і я не змагу нічога насіць нікуды. Куды б мне так... Я спадзяюся, тут не будзе перашкаджаць, але не факт. Давайте вось так, неяк. Няхай так будзе. Ось. Добра. У нас гэты ход скончаны.
Я не заўважыў, што там можна просто ўключыць рэжым натхнення. Ну, па тыпу бардаўскае натхненне будзе аўтаматычна аўтаматычна будзе выкарыстоўвацца. І гэта круто, таму што гэта штука, якую лёгка забыць. Fury, I am death. А ці варта мне яго... Давайте... Ну, яны, мне падаецца, усе будуць вяртацца, таму няхай будзе аўтаматычна пакуль. Ага, добра, не трапіў. Мы можам. У нас ёсць яшчэ адзін слот. Сон я... Ну, в прынцыпе... Лячэнне нікому не патрэбна. Давайте яшчэ раз. Я жадаю смехташы паспрабаваць усё яшчэ. Яны ўсе праходзяць выпрабаванне. На што яны праходзяць? Выпрабаванне на мудрасць. Ах ты ж пашвара. Окей. Time to strike. Ёсць. Нагадваю, мы гудаем. Не ўсё. Surprisingly adequate in battle. Мы гуляем на гонары, на складанасці гонар. To the helm. Што само па сабе ускладняе гульню, у ворагаў з'яўляюцца дадатковыя здольнасці, якіх не было дагэтуль у іх. Вось, але ў той жа момант, як бы пакуль я гэтага не адчуваю. І яшчэ нюанс, у нас адзінае захаванне. Калі нешта пойдзе не так, нешта пойдзе не так. О, зеле лячэння, гэта добра. Давайте у раба яшчэ праверым. Розныя зелі нам будуць карысны. Open up. Так, я разлічваў на тое, што я буду атрымліваць сабе назад усе свае слоты заклінанняў. Заклёнаў. Так, і мы можам узяць скімітар. Можа быць нават парная. Ён лёгкая. Сякера... Яна лёгкая. Можна... О, давайте две сякеры, карацей. Вось так. Будзе у нас такі бард з двумя сякерамі па орк. Жабцы арбалетакі. Зараз дадзім. Яны ўсе. Аднаручны арбалет, лёгкі арбалет. Давайте ёй лепей лёгкі. Лайзель. Action, not reaction. А ў яе і так ёсць лук свой. Кароткі лук 2.7. Гэта 2.9. Але гэта у нас... Яны абодва двуручныя. Дыстанцыя аднолькавая. Блін, ён павінны быць... У іх розніца павінна быць у снарадзе. То бок лукам... У чым арбалет наносіць больш пашкоджанняў, але пры мультыатаке арбалет ужо не такі карысны. Лепей лукам карыстацца. Вось, арбалет трошкі лепей. Сабе аднаручны арбалет. Крутая штука, калі вы можете парна іх узяць. Насамрэч возьмем двуручны. Няхай будзе так. Але ён лёгкі, так? Я магу, мне падаецца, нанесці атаку бліжняга бою сякерай. Пачакайце-ка. Мне не падыдзе сякеркі гэтыя. Яны слабаватыя будуць. Яны не маюць фехтавальнага моманту, так што будзем карыстацца вось так. Нават прыбяру адну. Няхай так будзе. Усё роўно мультыатакі. Ну, блин, бонуснае дзеянне. Давайте возьмем у другую руку ўсё ж таки, яка будзе. Вось так будзе трошки аптымальней. О, не, ўсё, праблема вырашана. Уже можна не думаць нават на гэтую тэму. Простая куртка ўжо і так лепей. Кароткі меч, ідэальна. Кароткі меч і... О, рапіра. Блин, усё прыгожае. Але рапіра ў одну руку. Ну, па тыпу, нельга парна карыстацца імі. Давайте пакінем кароткі меч і скімітар, няхай пакуль так будзе. Больш кіткоў, больш атак, больш верагоднасць трапіць. Пакуль што верагоднасць трапіць у нас не той, каб супер высокая. Better be cautious. Have to keep going. Так, уся парта, калі ласка, падкрадваемся. Таму што я не памятаю, але мне падавалася, што у наступным... Лазель? Так, лазель крадзецца. Мне падавалася, тут будзе у нас вораг. Не? Не будзе? Альбо будзе. Панелькі. Пачытаем панелькі. Самае цікавае. Ghaik machinery. I can make no sense of it. Пачытаем. Што тут надрукавана? Annihilate. Анігіляцыя. Can't read the script. Не магу прачытаць. Another mystery. Не магу прачытаць. Справа ёсць анігіляцыя і два надпісы, якія мы не можам зразумець. Лазель, можаш спрабіць паспрабаваць ты? Гэта мы і так анігіляцыю можам прачытаць? Kane's sigil. What a sigil I cannot Не make атрымліваецца. sense of. With haste. Пачакайце-ка, хто там у нас? You! Get me out of this damn thing!
Shadowheart, вітаю. We have no time for stragglers. Так, у нас ёсць зачыненая Shadowheart, гэта таксама адзін з ключавых персонажаў гульні. Пашукаць зашчэпку, якая адчыняла б'ечка. Часу няма, трэба выбірацца адсюль. Пайсці агледзецца, павінен нам быць нейкі варыянт, і сысці. Давайте такое. Што мы робім? Пакуль пайсці агледзецца. Ідзе. Пашукаць зашчэпку. Добра. The construction is too alien. Конструкція занадта незнаёмая, нічога не зразумела. This ship is crashing. Do you intend to die for a stranger? Я ж не ўпэўнены, я магу субтытры зрабіць яшчэ больш, калі вы жадаеце, калі вам было б зручней, таму што я не супраць, мне не вельмі пашкаджае. А чаму рапіры жа так біліся? У адной руцэ рапіра, у іншай кінжал ці плашча для абароны. Не, так біліся, так. Ну, зноў жа, гэта... Ну, мы трохі заходзім у нюансы. Нават гэта не вельмі такое звычайнае, не вельмі звычайная камбінацыя. Яна была толькі ў адным рэгіёне, у адзін вельмі кароткі перыяд часу, і гэта недоўга засталося. І толькі з-за таго, што былі такія законы. Вось, вельмі нюанс вялікі з бітвай кінжал плюс рапіра, гэта вельмі дзіўная камбінацыя гістарычная. Вось, а так можна, так. Там ёсць перкамі дабіваецца так. Пакуль базава, кожны персанаж у ДНД можа карыстацца парнай зброяй. Проста яны робяць гэта не вельмі эфектыўна. У нашым выпадку гэта як бы я проста карыстаюся, таму што лепей я 2 разы паспрабую атакаваць, чым толькі 1 раз. Правильно? Ось, і лепей я буду мець магчымасці, варыянты пакуль. Потым я перайду хутчэй за ўсё на... Ну, паглядзім, на што я перайду. Так, моцна трымаецца, не магу цябе выцягнуць. Другі варыянт, пайду агледжуся, павінен жа быць нейкі спосаб адкрыць гэтую штуку. Пакуль 100%, яшчэ дам часу трохі. Дажыць трэба да потым. Так, гэта даволі далёка, гэта 4-й ўзровень як мінімум. І я яшчэ не ўпэўнены, я можа бы на 4-м узроўні узяў бы базавыя характарыстыкі проста падвышэння. Паглядзім яшчэ. Альбо бойку парнай зброі, дарэчы, гэта насамрэч вельмі неблагі варыянт. У любым выпадку трэба паглядзець, што я не памятаю, што дае бард якраз такі бліжняга бою. Ну, я яго атрымаю толькі на 3-м узроўні, так што мы пакуль нікуды не спяшаемся. Пойдзем агледзімся. Ладу побач з капсулай. Добра. Так. Кансоль не праяўляе прыкмет жыцця за адсутнасцю лепшага слова. Першае, глядзець кансоль, ці няма на ёй нікога-небудзь ірчака да кнопкі. Ударыць па кансолі і сысці. Вашы варыянты. Галасаваць прыйдзецца шмат. Я у асабісці ў пралогу, там, тут амаль усё я адлічу плюс-мінус важнае. Так, пакуль адзін варыянт агледзець кансоль. Ага, окей, ладно. Даю яшчэ трошкі часу. Добра. Яшчэ трохі... На жаль, Аргана, чым больш галасоў, тым мне складаней улічваць твой. Морг ці янг. У прынцыпе, справядліва, так. Добра, давайце тады агледзім кансоль, яно падаправіцца ў любому выпадку перамагае. Ёсць нейкая паза, у якую можна нешта тыркнуць. Ага. Варыянты ударыць па кансолі і сысці. Там нешта, магчыма, падыдзе ў гэтую кансоль, але гэта патрэбна знайсці, што падыдзе. Сур'ёзна, усе за ударыць па кансолі? То бок мы не будзем шукаць, чым яе адчыняць, так? Ну, блин, добра, чат. Ударым па кансолі. Усё яшчэ не праяўляе прыкмет жыцця. Сысці. Добра. Трэба знайсці заплечнік нейкі. Так, я яго не кідаць сабраўся, я яго забраць хацеў. Так.
Мудрагелісты релікварый. Начышчаныя каралі. Літыцкі рукапіс вось яго. І зазірнем. Зачынена. У мяне ёсць? Зламаць замок, у мяне няма набору адмычак. Пу-пу-пум. Там заплечніку ёсць, а навошта? Ну добра, давай заберем. Там тая яшчэ кансоль засталася, але мы, я думаю, яшчэ паспеем, так? Так, я думаю, яшчэ паспеем. Па-моему, гэта тупік усё роўна будзе. Ключ залаты. Що ўсё будзе якраз таки ад таго релікварія. How many hosts of these gay infected? Dazed woman is trapped inside the pod. She doesn't notice you. Я ўсё па торбачках сартырую. Гэта твой прыкол, Дэс, я так не раблю. Мне тады складана хутка глядзець, што ў мяне ёсць. Але смецця столькі да 3-го акта набіраецца. Я шчыра скажу, гэта праблема. Тагасветная руна. Окей. Давайте возьмем. This might unlock those controls next to the Ага. pod. Яна можа кантраляваць якраз той. Добра, глядзіце, колькі гэтых капсул. Як звычайна элітыды робяць? Яны вось падобныя капсулы кладуць гэтых самых. У іх ёсць як бы вулей, і ў вуліі яны звычайна перарабляюць сабе як бы гэтых самых сваіх рабскі розум, што? Ладно. О, блин, я націснуў, не? Не дакрануць, пачакайце-ка. Друг, чытаем. Mean anything. Не ведаем, што гэта. Чат, у вас выбор. Мы не ведаем, што гэта за кнопка, націскаць і не націскаць. Ваш выбор. Усе галасуюць за тое, каб дакрануцца да кансолі. As Окей? you place your hand on the Ти кладеш pod, руку you на капсулу і hear нешта чуєш. something. Подлучена до капсули притомність загадує тому, хто усередині. Commanding the Зміниться. person inside to change. Глядите, яка я прикажусь, а? Change her. Changed at the pull of a lever. How? If we are not purified, this may be our fate. Ось це доволі цікавий момент. І реакція Лоїзель відповідна. Яна не чекала, що по повороту рычага може, елітит може перетворитися, тому що це ненормально. Это ненормально для сусвета. Stares at you, weak and dazed. Так, новий елітит. Глядзіце, якая справа. Елітиты сапраўды ператвараюцца з гуманоідаў і робяць сябе новых з гуманоідаў, то бок яны такія, як это, не ведаю. Ну, карацей, вось такого плану пачвары, які ім патрэбна як чужыя, карацей, ім патрэбна іншы арганізм, каб вырасці. І справа ёсць яшчэ адзін нюанс. Звычайна гэта займае месяцы. Ну, працэс займае месяцы, ён не выбуховы, ён павольны. Вельмі доўга яны ферментуюцца ў сваіх капсулах і потым выходзіць, то бок яны нараджаюць новых элітыдаў такім чынам. Вось. Невядома, кім былі элітыды да таго, як яны сталі вось такімі. Хутчэй за ўсё яны былі нечым іншым. Яны так сабе змянілі. Яны хутчэй за ўсё раса, якая была чымсьці іншым перад тым, як такімі стаць. Але ўжо прайшло шмат часу, так што усім без розніцы. Яны нават элітыды не ведаюць пра гэта. Вось. І атрымліваецца вось такой выбуховы, гэта нюанс гульні. Ты такі, калі ведаеш лор, ты такі, што яны робяць? Як так адбылося? Ці забрацца ў такую капсулу можна? Не, нельга, на жаль. Ось. Розум можна прыхапіць, але мы не дажывем да моманту, калі яго можна выкарыстаць будзе. Добра. Я, дарэчы, не ўпэўнены. Ну, мы з сабой, па-моему, падаецца, цягалі, яны даволі цяжкія. Так. Ён 10 вагі, ну, па тыпу... Мозг гуманоіда жывы і ў ідэальным стане, які плавае ў спіннамазгавой вадкасці. І мне падаецца, я ведаю, пра што ты кажаш, але там іншыя мазгі. Не, я памятаю, так. Я насіў іх і выкарыстоўваў, я ведаю, пра што ты. Гэта вельмі далёка ў гульне. Так.
Открыть. Використаний золотий ключ. У нас є штука, яку можна уторкнуть. The console appears dormant. Так, оставить руну у пазу. Давайте я. Трк. The console hums to life. But what is its purpose? Я зрабіў гэта з радыкам, што вы чат не будете тролліць і такія, ага, мы атрымалі прадмет і пойдзем ад яе нахрен. Няхай яна... Так, ось, мы уставілі, добра, яшчэ выбар застаецца. Можна прагледзецца да працуючай кансолі, дакрануцца да кансолі і сысці. Варыянт для троллінга ўсё яшчэ застаўся, калі вы жадаеце гэта зрабіць. Пакуль магія перамагае. Вельмі упэўнена перамагае. Ну добра, усе за магію. Я забываюся, што яшчэ потом... Дзіўна, мне падавалася, не патрэбна націскаць, ён сам поспех ў канцу замяшае. Я павінен націскаць яшчэ кожны раз у канцу. Гэта больш нагадвае б'ючееся сэрца. Окей. Магчыма, гэта бяспечна. Так, добра, варыянты дакрануцца і сысці. Як мне шансую для гонару. Часткова дапамагае тое, што бард. Ну, гэта шчыра ўплывае. 50 на 50. Яшчэ мне патрэбна нейкія меркаванне, трэцяе меркаванне, як мінімум. Окей, то перавага зноў адправілася ў бок сысці. Арган, давай дамовімся з-за таго, што складана лічыць, колькі людзей сапраўды прагаласавала. Ну, тут я думаю, што 3, можа 4, ну, можа іншая лічба. Вось, з-за таго, што гэта складана, я хутчэй буду улічваць твой голас тады, калі спрэчны момант. Дамовіліся? Ну, па тыпу. Вось он па тыпу, я бачу, што два аднолькавых варыянты, я тады толькі яго буду улічваць. Дамовіліся? Сысці. Добра. Сысці дык сысці. У нас яшчэ ёсць 3 кнопкі з подпісамі, але, наколькі я памятаю, так, у нас не будзе ніякага выбару, я магу націснуць і не націснуць. Анігіляцыя і 2 невядомыя надпісы. Чат, калі ласка, просто ў чат напішыце 1, 2, 3, злева направо мы лічым кнопкі. І 0, калі вы не жадаеце, каб мы націскалі ні на ніякую кнопку. Вось, мы націснем одну кнопку на ваш выбор. 2 надпісы мы не ведаем. Першы надпіс невядома, другі надпіс невядома, трэці надпіс вядома, напісана анігіляцыя. Вы пішаце просто лічбачку ў чат по вашаму меркаванню, і мы вырашаем, і што мы націскаем 0, калі вы жадаеце, каб мы нічога не націснулі. Окей. 0, 0. 1, добра. Пакуль 0 перамагае ўсё роўна. 1, добра. Мне меркаванні разышліся, мне патрэбна яшчэ одно меркаванне. Трэцяе. Да ё-маё, вы сур'ёзна. Пакуль 3 варыянты аднолькавыя. Зараз 3, 1 і 0 мае аднолькавую колькасць галасоў. Патрэбна яшчэ одно. Трэцяе. Я на гэтым і зафіксую тады. Трэцяе. Анігіляцыя. Гэта двое сектанты, яны памёрлі. Трэба было іх, можа, агледзець перад гэтым, я нешта не падумаў. Ну ладно. Дарэчы, захавацца. Церебральны акварыум. Што? Я такіх не памятаю. Падаўніцтва па мазгаецку. Дзіўная расліннасць. Цікава, адкуль яна ўзялася? Реально раслинки, як аквариум такой. Робка уже близка, уводим внутрь, роби усе, як я скажу. Окей, як скажешь.
Я не упомню, что я гэта рабіць буду. Here goes nothing. Аўтаматычнае захаванне. Пачакайце-ка. А дзе выхад на... Яны прыбралі гэта з гэтага самага, з пралогу? Там была бойка на знешняй частцы карабля яшчэ. Па жаданню. Але можа яны вырашылі, што гэта пралог зацягвае. Альбо я кудысьці не туды здарнуў. Можа і прыбралі, насамрэч. Я ўжо забыўся. Connect the nerves of the transponder. We must escape. Now. Do it. We will deal with the Geich after we escape. Connect the nerves. Nerves. We will connect them. Выкинули Shadowheart. Ну, як атрымалася. Тут ёсць дасягненне, як пра якое не ведаў. Ой, блин, не бачу ні халеры. Тут ёсць дасягненне. Гэта ўзяць ды... Так, у нас 15 ходоў на тое, каб зрабіць гэты самы пераключальнік. Калі забраць меч, палаючы меч з гэтага камандзіра жалка. Ён 8 ўзровень. Змагаецца з 8 узроўня элітыда, а элітыды насамрэч не вельмі такія і байцы насамрэч. Вось, то бок шансаў у элітыда перамагчы не тое, каб шмат. Без яе мы меч не здабудзем. Ну вось гэты меч. Ну, я нават на гонар, я нават не памятаю, што варта яго рызыкаваць так. Але ўсё ж такі меч цэлага генерала, ну, камандзіра жалка з палаючы меч, гэта круто. Ачэўка не за меч, а за забойства. Ну, я ніколі яе не рабіў, таму я не ведаю. Я нават не ведаў, што, ну, па тыпу. Не прыходзіла ў галаву. Так, у нас ёсць галоўны герой, які можа рыўком паспрабаваць дабегчы. Мы можам рэальна выканаць тое, што нам кажуць, а можам трошкі пазмагацца. Меч можна проста стырыць. Давайце-ка дробны пякельны кабан. Давайте накладываем з'едлівую насмешку на яго. Добра, ёсць. І дам яшчэ пахадзіць гэтаму мы. Адзін 7 здароўя, добра. У прынцыпе, я магу яшчэ бонусным дзеяннем нанесці атаку. Оп. Нормально. З дапамогай Shadowheart можна скрасці? Цікава. Ау. Здароўе у нас не той, каб гіганцкая колькасць, то бок, ну, усяго 10 насамрэч. Таму нават пашкоджанне ў 2 гэта адчувальная штука. Так, не будем дальнобойной атакой користаться, будем користаться атакой ближнего бою. Оп. Есть. Так. Минус дик. З дика просто покпили. Так, есть такое. Але гэта ў любом выпадку, калі бы я не трапіў, зараз не забіў, як гэта было бы карысна. Яшчэ адзін здароўе згубілі. Лечачае слово у нас ад 3 до 6 лечыць, так што, ў прынцыпе, пакуль няма патрэбы. Падбягаем яшчэ бліжэй. І табе. З'едлівая насмешка. Я бліжэй не падбяруся, таму, у прынцыпе, пакіну як ёсць. Канец ходу да свайго персонажа, а ты, каляска, дабей. Дзякую, Рыкі. Shadowheart можа просто попросить меч. У яе по типу ёсць заклён, ну, гэтага самага каманд, альбо што? По типу дроп weapon. Вось гэта? Там у гэтым пракалдаць? Так, Shadowheart падбягае сюды, і я стрэльну просто за яе. Нормально. Капсда элітыду. 100% капсда. Давайте-ка рывок будем рабіць і скончваць бойку. Ну то бок за заклёнам каманд.
А у мяне нават, па-моему, і выбора такога не было. Я не ўпэўнены. Па ідэі каманд павінен быць... А, не, гэта ў клерыкаў ёсць каманд заклён. Ну, прыказ па тыпу. Яго няма у гэтых самых. У бардаў, па-моему, няма. Я магу памыляцца. Так, робім рывок і бяжым на максімальную дыстанцыю у 60 футаў. Hurry before they strike. Ну, і ў паладзінаў гэта, я кажу пра любых клерыка. Паладзін гэта літаральна мікс паміж ваяром і гэтым самым. Атакаваць яго, не атакаваць? Блин, 195 здароўя мы можам паспрабаваць, канешне, выбіць, але мне падаецца... Не, эліты наш на раней скончыцца. Я яго столькі не палячу, так што... Вось. Паладзін гэта мікс паміж ваяром і клерыкам, таму як бы розніца ніякай. Давайте атакуем. Нам усё роўно яго не шкада. А, ну яго... Колькі ў яго браня, дарэчы? Клас брані 18. У нас шансы трапіць у яго. Для тых, хто не ведае, давайте я трохі вам... Я разумею, што вы просто займаецеся тым, што кідаеце, глядзіце верагоднасць і... Ну, ўсё. Але як працуе ў гульне? У вас ёсць атака. Для тых, хто не ведае правілаў ДНД, гэта, можа быць, не ведаю. Просто атрымайце інфармацыю, якая вам ніколі не была патрэбна. Напрыклад, у нас на зброі ёсць. На той робіцца для таго, каб трапіць у ворага і нанесці яму пашкоджанне, робіцца 2 кідка кубоў. Адзін кідок кубоў вызначаеце, трапляеце вы у гэтага ворага. Першы і гэты кідок кідаецца 20-ка, то бок кубік з 20 гранямі. Вы атрымліваеце лічбу ад 1 до 20. Потым вы дадаеце вось гэты бонус да нападу, вось як ён адзначаны. Напрыклад, на некаторай зброі у нас ёсць +3, на некаторай +5 і гэтак далей, так? Дарэчы, кароткі меч я лепей зрапірю. А, не, тут без розніцы які. Ну, добра. Вось, напрыклад, бонус +5. У выніку вы выкінулі, напрыклад, 10 на кубіке, так? Вы дадаеце +5 і атрымліваеце у выніку лічбу 15. Гэтая лічба правяраецца супраць брані ворага. Напрыклад, у майго персонажа браня 14. Я бы з кідком у 10 трапіў бы сам па сабе. У гэтага ворага браня 18. А гэта значыць, што ў яго трапіць складаней. Гляджу яго. Браня 18. У выніку з такім жа самым кідком у яго я не трапляю. Гэта так прыкладна працуе, і потым кідаецца ўжо куб на пашкоджанне. Калі вы трапілі, ўжо потым вызначаецца, колькі канкрэтна пашкоджанняў вы нанеслі. Гэта две часткі як бы атакі, яны заўсёды выконваюцца такім чынам. Вось, таму, чым вышэй, нават +1 у класе брані, гэта зніжэнне верагоднасці таго, што па табе трапяць. Але чым больш дасведчаны вораг, тым больш верагоднасць, што ён трапіць. У выніку высокі ўзровень лёгка трапляе па нізкаму ўзроўню, і нізкі ўзровень, хутчэй за ўсё, ім будзе складаненька трапіць у высокі ўзровень. Пры гэтым, напрыклад, ёсць персанажы, напрыклад, як тыя чарадзеі, так? У якіх браня амаль ні аб чым. Ім прыходзіцца накладваць на сябе заклёнак, каб мець хоць нейкую салідную браню. Так, утрох можна запінаць нават не на хардзе, а на гонары я бы не рызыкавала. Ну, добра. Ну, як я бачу, глядзі, наколькі нам яшчэ не пашчасціла. У элітыда 40 здароўя са 110 засталося. Элітыда, хутчэй за ўсё, хопіць на 1-2 хады. Потым прыйдзецца танчыць нам. А гэта дрэнна. Ну, хутчэй за ўсё мы тут і скончымся. Таму, не, нам трэба, як мага хутчэй, проста скончваць гэты ход. Я магу яшчэ нешта зрабіць? Атаку бліжняга боя альбо наткненне кінуць. Давайте-ка кинем натхнение на... Зразумеў, бардовское натхнение вось оно у нас. Я на Луизель наткину. Няхай она будзе карыстацца, калі будзе магчымасць. Вось зараз на гэтым хаду мы яшчэ паглядзім. Генерал гэты паходзіць, ён яшчэ ініцыятыву высокую выкінуў. Кінжал, няхай будзе з намі. Мне падабаецца, што труп можна агледзець літаральна не выкарыстоўваючы нічога. Так. Я магу? Ага, гэта занадта далёка. Па-па-па-пам, давайте рывок. Няхай яна таксама бяжыць. І Шэдоўхарт мы кінулі. Ну так, гэты дапаможнік мог бы і быць карысным, але зноў жа, ён такі ж першы ўзровень, ён даволі просты. Элітыду амаль кабзда. Бачыце? Літаральна яшчэ адзін ход ён памрэ. Не, добры выбар, што мы проста бяжым. Пабеглі сюды. Карыстаемся рыўком. Прабягаем трохі. Вось так. Хутчэй за ўсё не дабягу, так? Я не разлічыў. Нормально.
Я просто не ведаю, што гэта загадкавая вадкасць. Ну добра. Ну як добра, дрэнна, але што ёсць, мы амаль дабраліся. Гэты копша не трапляе. 5 пашкоджання нашаму барду. 2 здароўя палося. Так, ці змагу я вось так прабегчы? Make way. Я пытаюся так. Не, атаку па магчымасці не справакавалі. Цудоўна. Яшчэ рывок. І яна і дабяроцца, не? Curious. Хутчэй ўсё атаку атрымаю. Не атрымаю. Цудоўна, паспелі. The helm's alien transponder. Лаізель Made дабегла. it in time. Адразу перакінуў Лаізель у свой інвентар. Да і халера з ім. Ужо позна. Я ўсё роўно кінжалам карыстацца не буду. Ловите себе проверку проводить в этот момент, просто вывалиться с корабля нахрен и конец истории, а? Треба проверить режим стримера, а то зараз визначиться у там. Я не ведаю, ну, до речі. Як это? Добре, дренно все. Ау. As you wake, the tadpole squirms in your skull. Так, проверить. Два варіанти. Проверить, чи нема у мене ранень ніяких, або поспробувати зрозуміти, куди нас занесло. Давайте. Угу. Поспробувати зрозуміти, куди нас занесло. The chaos of the crash site confuses the landscape. You'll need to find a settlement or landmark, and you'll need to do it quickly. The tadpole is a death sentence, and the clock is ticking. You need a cure. Треба лечення. Треба лечення, у нас лечынка ў галаве. Ну, гэта само па сабе, сам факт лечынкі, гэта значыць, што ў нас не павінна быць сваёй волі. Ну, каб вы разумелі, з нармальнымі элітыдамі. Тыя, хто ведаюць сюжэту, яны, ў прынцыпе, усяму ёсць тлумачэнне. Знайбечаны пры прыбака. Нікога навокал. Нарэчы, ўсё ж такі у гэтым самым да выхада быў значна больш паралог быў даўжэй. Гэта было 3 бойкі у гэтым самым. У адной зале некаторыя залі дадалі, яны больш сюжэтныя сталі.
А некаторыя залі прыбралі наадварот. Дзве як мінімум прыбралі. Першая самая бойка адбывалася ў такой лакацыі з скрынямі быццам бы. Вось. А яшчэ магчыма была апцыянальная бойка. Вось, пажыральнік інтэлекту. Магчыма наш нават. Яшчэ адна бойка была звонку карабля. Там цэлая платформа была такая. І там былі арбалеты, там по типу як пушкі такія на караблі. Шанціла для тое галлё царэўна што? Карацей, вершыкі. Я не буду браць з сабой яе. Гэта ўсё нам спатрэбіцца. Няхай. Рыбка. Цудоўна. Рыба гэта добра. Галава рыбы. Ліст. Читаем. Я тебе кахаю, вось, я гэта сказала. Калі мы заўтра убачымся, я гэта паўтару зноў і зноў. І буду паўтараць, пакуль мы не састарэем і не пасівеем. Такім чынам, давай рызыкнем. З'едзем у браму Балдара. Так, гэта небяспечна, але заставацца тут таксама небяспечна. У апошнім месяцы прыходзілася няпроста, але калі ты побач, жыццё становіцца лягчэй. Кідай сваю лодку, прыходзь на груд у старага моста. Бяры з сабою столькі, колькі зможаш знесці, мы будзем ісці без прывалаў. З любоўю, Ганна. Далёка ён. І лодку сваю не кінуў у выніку восена лодка. І туды не дайшоў. Мёртвая рыбачка. Рыбка. Няхай усё будзе. Шэдоухарт, у тебя ўсё добра? Там лупіць. Так. Оп. Штуку торкнули. Blasted door, What? Stop! Not another step or I'll... Wait. It's you. You're the one who tried to free me on the ship. At least, you made the effort. Suddenly you see what she sees, feel what she feels. Confusion, resolve, and a hint of gratitude. Did you feel that? You've got the same thing I do. In your head. Так, мы звязаліся лічынкамі. Першае, я не адчуваю нічога, паняцця не маю, аб чым ты. Другое, гэта абмен розумамі, са мной такое ўжо было на караблі. Ты таксама гэта адчула? Трэцяе, я тебе памятаю. Дык ты сама выбралася з капсулы? Давайте-ка 3 гэтыя варыянты. На выбор. Окей. Перавага на тое, што мы памятаем. Можна было б, конечно, прыкідуцца, потому я не маю, не разумею, пра што ты што кажаш увогуле. Я так говорю, буду рабіць так з усімі, ў прынцыпе, галасаваннямі з чата, бо складана лічыць. Я буду ў спрэчных момантах карыстацца, по тыпу лічбамі ў чаце. Галасуйце, калі у вас няма магчымасці чамусьці прагаласаваць. Бывае такое з мабільнікай, я так разумею, праблема. Калі у вас няма магчымасці, пішыце ў чат. Я буду гэтым карыстацца для вызначэння, калі спрэчныя моманты будуць. Yes. And they put a tadpole in my eye, too. I assume that's what caused our minds to cross. But that's the least of our problems. These things are going to consume us from the inside and turn us into mind flayers. Так. Што ты ведаеш аб сцяжаванніках розуму? Другое, але я не адчуваю сябе хворай. Ты ўпэўнена? Третье, да успокойся, мы ж збеглі з карабля, мы выратаваліся. Вітаю, Метаігорій. Окей. Збеглі з карабля, ўсё добра. This is how the mind flayers breed. We host their spawn, and once they're ready, they'll tear right through us. I'm not sure how much time we have left, but I'm not going to wait to find out. You and I need a healer. Finding one won't be easy in this wilderness. We'll need supplies. I'm hoping something of use might be behind this door. But I've barely made a dent in it so far.
Можна паспробувати допомогчи нешта зрабіць з дзвярыма. Можна пашукаць іншы ўваход. Альбо паскардзіцца, што яна падняла шуму шмат. Вітаю, Шакраэль. Галасаванне давайте. Угу. Окей, 50 на 50. Цікава. Мені вось цікава, гэтая стрэлачка, глядзячы па, ну, якая вось міргае, яна па тыпу вызначае, нават калі спрэчны момант, яна абірае апошні варыянт, які меў папулярнасць, па тыпу нават калі ў спрэчным моманце я, можа быць, ну, і тэарэтычна, як бы, гэты варыянт быў нагаласаваны раней, так? І заўсёды гэта альбо самы высокі, альбо ў спрэчным моманце той, які быў апошні, ну, абраны. Вось ён застаецца на ім. Добра, дазволь, я табе дапамагу. Be my guest, but that door's too strong. Maybe there's another way, up the cliff. Гэта дзверы можна ўзламаць. Hopefully Толькі ў мяне there's no набораў more of для these things. узлому няма. Так, добры баец отрадзе ніколі не перашкоджыць. Я гляджу, ты цалкам паспяхова іх раскідала, выдатная праца. Трэця, ты бачыла іншых уцалелых з карабля, там акапоўна народу было ў капсулах. Чацвёртая, пайду, мабыць, пакуль з гэтай развалюхі не выпаўзла яшчэ што-небудзь паскуднае. Я так разумею, яны ўсе, ў прынцыпе, улічуць, што яна далучаецца да нас. Ну, я не вельмі разумею. Давайте на ваш выбар. Нагадваю, мы гуляем на гонары, гэта самая высокая складанасць у гульне, у мяне ёсць толькі адное захаванне. Калі штосьці дрэнна адбываецца, яно адбываецца. Калі я паміраю і праігрываю, мы проста пачынаем гульню па новай. Так, ты бачыў іншых уцалелых? No, unless you count these monsters. You're the friendliest face so far. Першая, у нас дастаткова прычын для саюза, выдатная праца, і вось трэцяя, магчыма, пайду-ка я па сваіх справах. Добра, пакуль перавага на пахваліць яе. Малайчына, добра раскідала. For now. But I'd rather get out of here than keep testing my metal against these things. Так, добра, зараз засталося толькі гэтыя два варыянты. Альбо добра, альбо пайду-ка я па сваіх справах. Я не вельмі ўпэўнены, што гэта па тыпу сысці, але гучыць прыкладна так. Ну добра, пайшлі. Likewise. Try killing a couple of these monsters before you die. Lessens the load for me. Усё, мы разышліся з Shadowheart, мы застаемся адні. Бывай, Shadowheart. Так. Скарыстаць. Узламаць замок няма, на жаль, інструментаў, і разбіць яна занадта плотныя дзверы, мы не можам проста разбіць іх. More of those wretched things. Знову гэтай хероінкі. Так. Ідзём у цень. Так, захаваемся. Сёння лонгстрим? Не, сёння не лонгстрим, сёння звычайны стрим. Мяне трохі пад канец учорашняга стрыма паплавіла ўжо. Не, насамрэч можна было бы, але ў мяне планы ёсць яшчэ на сёння. Таму лонгстрим не атрымаецца, і яе трэба даваць сабе адпачыць. Таму што я не ведаю чаму, у мяне адчуванне, што я ўсё яшчэ поўнасцю не выздаравіў, нягледзячы на тое, што прайшло больш за тыдзень ужо. Не, пачакайце-ка, колькі. Так, больш за тыдзень прайшло з моманту, калі я хварэў. Я просыпаюся неяк з вельмі сухім горлам, я не разумею чаму, і так ужо некалькі дзён працягваецца. Я нават лекі пачаў прымаць зноў на ўсялякі выпадак. Так. Гэты хлопча не чакае атакі. Можам падабрацца паспрабаваць бліжэй. У бліжнім баю мы ўсё ж такі трохі больш эфектыўныя зараз. Але яны могуць вырахнуцца ў любы момант. Давайте спрабуем. Оп! Better stay back.
one strike. Гэты раунд мне залічыла, што я быццам бы не ў бойцы, але я ў добрай пазіцыі. Тут і застаемся. Канец ходу. Яны прапускаюць свой ход. А ё-маё. Што? І гэта ён мне так вынес неблага. Бонусным дзеяннем лечым сябе. Накладываем сон на цели, вось на цябе і на цябе. Прымяняем. Яны абодва заснулі. Конец майго хода. Яны прапускаюць свае хады, таму што спяць. І я зараз гэтым карыстаюся, каб дабіць іх. Таму што калі яны спяць і ляжаць, я магу наносіць крытычныя удары. Ён усё яшчэ спіць. Добра. Мимо. Добра. Парубак лица сушняк. Ледажлеки? Не-не-не-не-не. Это не дапаможа. Мажичок іх. Цудоўна. То, што патрэбна было. Рапіра і срэбраны медальён. Ну такое тады. У нас не засталося гэтых самых якіх ячэек. А ячэйкі заклёнаў гэта тое, за што мы выкарыстоўваем заклёны. Без іх мы імі карыстацца не можам. Мы бард і пакуль што яшчэ не перайшлі у школу по тыпу ваяра, так? Таму у прынцыпе я бы разлічваў на мае заклёны вельмі моцна. Сон вельмі моцны заклён на першых узроўнях. Вельмі моцны заклён. Таму што дазваляе літаральна вырубіць ворага. Па-першае, ён нічога не робіць, прапускае свае хады, а па-другое, вы можаце яму наносіць крытычныя удары, калі проста падыдзеце да яго. А мы ўжо без мазгоў ходзім? У сэнсе, ну, заўсёды без мазгоў ходзім. Я так у любую гульню гуляю. Так. Давайте адправімся на доўгі адпачынак у лагер. Таму што ячэйкі нам патрэбны. Так, і... О, пачакайка, мне нешта на мапе тыркнуло. А, по типу куфар. Што мне там? Ну ёсць рэчы, дарэчы. Маска пераваратня. Звычайна адзежны куфар. Открыть. Рэчы з Original Sin. Давайте, лютня барда свежага брызу. Давайте падабраць, гэта будзе наша. Накидка чырвонага прыца таксама. Іголка злодзея. Не вельмі круто нам. Але, не, давайте як парную зброю сабе возьмем. Яна будзе нам карысней. Давайте ўсё апранем. Мы Original Sin, карацей, будем перапранавацца. Это забяром. Фарбу пакіну, як ёсць. Дарэчы, гэту маску пераваратня можна ўзяць. Крутая штука. Гэта для тых, хто з прадзаказам быў. Гэта прадметы персанажаў з Original Sin, тых, хто не ведаюць. Розных персанажаў. Будем вось так. Накидка чырвонага прынца. Ёсць. Лютинку сабе заменім на больш крутую. І іголку сабе возьмем як парную зброю замест можа вось кароткага мяча гэтага. Давайте. Не, ён будзе слабей тады. Не, лепей меч усё ж таки. А чаму кароткі меч? Трапнасць вышэй. Я не магу зразумець. 1d6? 1d6. Так. Які з іх лічыцца асноўнай рукою, а які з дадатковай? Яна неяк аднолькава. Ну окей, ладно. Я просто не упэўнены. Я жадаю, каб у асноўнай руцэ было... Вось, так, вось у асноўную руку няхай гэта пойдзе. Вось так. Так, там, мне падаецца, зараз нармальна атрымліваецца. Так, 4-9 і павінна быць плюс 5 на атаку. Я про тое, што мы дасталі з чужой галавы. Так, яны пасля атакі на гэты самы. На, як ён, карабель, карацей, мы засталіся без яго, мы упалі і мазгі гэтых хутчэй ўсё разбіліся альбо памёрлі там. Так. У нас у лагеры нікога няма, ні з кім не паразмаўляць. Мы адзіныя тут. І ежа хутка будзе скончвацца па выгляду. This is not the world you know. Rest feels impossible, no matter how heavy your eyes become.
Every time they flicker shut, the tadpole seems to twitch behind them. Dragons, Gith, and the hells themselves have come after you. Yet it is this creature that lingers in your skull. А шчыра кажучы, ёсць нейкі сэнс не браць да сябе ў партыю спутнікаў? Хоць нейкія перавагі гэта дае? Не. У Original Sin быў рэжым адзінокі воўк. Вы маглі ўзяць сабе рысы персанажа, якія дазвалялі вам быць мацней, чым менш вам хаўрушнікаў у паці. У гэтай частцы няма, ну, у гэтай частцы, у сэнсе, у Baldur's Gate 3 няма, і ў прынцыпе у D&D няма такога. То бок, чым вас больш, тым вам прасцей. Мінусы можна было бы залежыць ад таго, як лічыцца досвед. Досвед па замаўчанню, па ідэі, павінен раздзяляцца паміж персанажамі, па ідэі. І чым больш у вас па тыпу людзей у паці, тым больш вам, ну, па тыпу, больш вам прыйдзецца забіць, але агульна геймплейна вам будзе прасцей. Ну, па тыпу, геймплейна прасцей проста. Я не скажу, што перавага ёсць, карацей, на мой погляд, няма. Тым больш, чым больш высокі ў вас узровень, тым лепей вам забіваць больш моцных ворагаў. У прынцыпе, у D&D карысна забіваць ворагаў, чым вышэй яны па ўзроўню, тым лепей, таму што яны значна больш досведу даюць. А чым вышэй ваш узровень, тым больш вам досведу патрэбна на наступны ўзровень. У выніку біць ворагаў ад першага ўзроўня, калі вы 8, ну, гэта такое, проста пафаніцца хутчэй, адчуце, наколькі вы моцны. Вось. Таму, дарэчы, каб рабіць увогуле прыгоды цікавей, ну, гэта сістэма, я спачатку быў з ёй не згодны, таму што яна не давала ўзнагароду гульцам, я лічыў, што кожная бойка павінна быць, ну, узнагароджваць неяк гульца, і я раней даволі доўга прытрымліваўся таго, што патрэбна даваць досвед за кожную бойку, ну, за сталом, ну, канкрэтна, у настольнай D&D. Вось, але там зараз даволі папулярная версія, я зараз спрабую яе, мне таксама падабаецца. Гэта даецца, вам узроўні даецца не за проста па тыпу, колькі вы мобаў набілі, а за дасягненні ў кампаніі, за дасягненні як персанажаў, ну, то бок такія, па тыпу, сюжэтныя. Вы прасунуліся на пэўную колькасць узроўні, ну, па тыпу, пэўныя рэчы нарабілі, вось, вы атрымалі ўзровень сабе, вось, прыкладна такое. То бок яно не фіксаванае, вы проста кажаце, вы атрымалі ўзровень за гэта. Вось. У гэтым ёсць плюс, па-першае, сачыць за досведам значна прасцей, таму што колькі я кампанію не вадзіў, а абавязкова, як мінімум 2-3 чалавека, ну, па тыпу з групы, як мінімум палова групы у пэўны момант блытае, колькі ў іх было досведу, і гэта цягнецца абмеркаванне, колькі ў каго досведу, гэта абмеркаванне зацягвае сесіі. Мой досвед гэтага на працягу, ну, па тыпу 7-8 гадоў, абавязкова хтосьці заблытаецца, колькі яго досведу, людзі пачынаюць вызначаць, колькі ў каго досведу павінна быць, яны пералічваюць гэта і пералічваюць яшчэ раз, і ў выніку губляецца яшчэ больш часу. А гэта не самае цікавае ў гульні, я скажу. Вось. Такая штука, ну, ёсць такая праблема. Так што пакуль эксперыментую, гэта ў мяне першая кампанія зараз ідзе, в якой я спрабую гэты майлстоуны, то бок выдаваць узровень проста па меркаванню. Вось. І пакуль мне падабаецца, шчыра. Таму трэба весці відэо ці гуказапіс. Уяўляеш, наколькі гэта яшчэ больш абсурдная херня? Каб вызначыць, колькі ў вас досведа, вам патрэбна пераглядзець яшчэ 4-гадзіннае відэа, а магчыма і 12 гадзін відэа, як вызначыць, гэта ж запавольванне гульні яшчэ ў дзесяткі разоў. Гэта яшчэ больш абсурдная херня. Не трэба такога рабіць. Ну вось, які нармальны чалавек не ўзяў бы да сябе ў тым выбары Shadowheart. Толькі хтосьці, хто і люта ненавідзіць. Ну, глядзі, усе прагаласавалі за тое, каб яна не пайшла, ну, па тыпу, другі варыянт. Я не быў упэўнены, што яна проста возьме ды сыдзе, шчыра. Трэба проста запісваць досвед. Дык усе і запісваюць, толькі заўсёды блытаюць. Заўсёды блытаюць. Людзі так пабудаваныя, людзі памыляюцца. Так, добра, вы бачыце, я нешта пераключыўся на гэта, на пытанне, і пашло меркаванне. Нам складана заснуць зараз, у нас ёсць рознае. Засяродзіцца, галоўна пазбавіцца ад паразіта. Табе трэба навучыцца кантраляваць лічынку. Гэта небяспечна, але абяцае вялізную ўладу. Давайце балдурац і інтэлект. А адрачыцца ад думак аб лічынцы. Падумаць замест гэтага аб доме. І чацвёртая мудрасць. Лічынка ўздзейнічае на цябе. Магчыма, ты можаш уздзейнічаць на яе таксама. Пакуль мудрасць у нас. Варыянт. Адпачываць мы, хутчэй за ўсё, будзем даволі часта. Я думаю, ежа нам
На сярэдняй складанасці ежа становіцца абсалютна бескарыснай штукай у пэўны момант, і становіцца столькі, што ніколі вам не спатрэбіцца. Вось, тут мы будзем скучаць усё адпачываць кожны раз, калі мы просто як мага больш. Мудрасць. Добра. Гэта чацвёрты варыянт метаігорый. Калі так і застанецца спрэчна, то я абяру мудрасць. Пакуль застаецца ў нас спрэчным, ну добра, давайте тады чацвёрты. Складанасць вельмі нізкая. Нормально прайшло. You focus on that spot of pain from when it slipped behind your eye to where it now lurks. You cannot prod it, but you can make it clear that you are watching. What is there to fear when it is the one stuck inside you? It is a minor victory, but enough to soothe you to sleep. Добра, трохі выспаліся, атрымалі сабе ячэйкі назад. Добра, цудоўна, пакідаем лагер. Ежа у нас літаральна на адзін адпачынак было. Пакуль што палюем на ўсю ежу, якую толькі магчыма. Мёртвы элітыт. Набіраем усё, потым будзем разбірацца. У нас розныя клубні гэты ўжо набіраюцца. Дарэчы, давайте адразу павялічу гэтую штуку. Меню. На потым ужо было. Так, мы вось каля руін былі, сюды яшчэ зганяем. Можа быць, ежу знойдзем. What's inside? Няма ежы. Always room for more? Так, драўляны куфар. На жаль, мы не можам яго адчыніць, таму што зноў жа адмычак у нас няма ніякіх. Грошы трохі. Это што? Зладзейскія прылады. У нас ёсць адныя зладзейскія прылады. Мы можам паспрабаваць альбо гэты драўляны куфар адчыніць, альбо пайсці тыя дзверы паспрабаваць адчыніць. Тыя дзверы, шчыра, мы там не вельмі пройдзем зараз без панці, без нічога. Я бы туды не саваўся. Я бы туды паспрабаваў вярнуцца, калі потым. Давайте паспрабуем гэты куфар зламаць. Так, спрытнасць наша +3 і складанасць замка нізкая. Нормально. Успех. Чудоўна. Ёсць скураны шлем і золата. Падбарскі на спрытнасць трошкі будуць прасцей. Эх, блин. Нам стата любая патрэбна, таму так і будзе. Дарэчы, амаль другі ўзровень. Давайте схаваем шлем. Ось. Бо ён прадрукаваты. Дарэчы, калі вы не ведалі, вось тут ёсць месца, у якім вы можаце скокнуць. Прайсці вы сюды. І тут каменчик, калі мы пройдзем праверку на ўважлівасць. Пайшлі. Каменчик трохі дзіўнаваты. Але ён занадта цяжкі. Нам недастаткова сілы, каб яго перасунуць. Калі б у нас было дастаткова сілы, то мы маглі б яго перасунуць, і там быў бы яшчэ купар. Ну, не адолем. Это калі вы не ведалі. Так. О, не, а старыя, ну што здарылася? Hurry! I've got one of those brain things cornered. Окей, упасся. Там, у траве. You can kill it, can't you? Like you killed the others? Лёгка, адыдзі ў бок. А другі варыянт. Сам забівай, мяркуючы па выглядзе табе, гэта цалкам па сілах. Трэцяе сысці. Вашы варыянты? Сам забівай варыянт, пакуль. Давайте, працягваецца галасаванне. Трэцяе, ага, окей. Добра.
Угу. Добре, окей. Сам забивай. Добре, тоді сам забивай. Мяркуючи по вигляді, тобі це цілком по силах. I was hoping for a kind soul. Well, not to worry. Так, на нас напали. Спрытность. Хутка откатиться прэч. Сила рывком ускочить на ноги. А третья бездельничать. Калі вам цікава, у нас спрытнасць значна мацней. Так, спрытнасць і бяздзейнічаць у нас пакуль лідары. Спрытнасць трошки перавага. Угу. Перамагае пакуль спрытнасць. Хутка адкаціцца прэч. У мяне, на жаль, камера зараз вырубіцца, таму што там разрадзілася гэта самае. Телефон разрадзіўся. Таму і камеры хутка не будзе. Нам спрытнасці ледзь хапіла, дзякуючы таму, што у нас яна высокая. Так. Зараз, можа быць, з камеры прыйдзецца трошки разабрацца, дайце момент. I saw you on the ship, strutting about whilst I was trapped in that pod. What did you and those tentacled freaks do to me? Ён нас бачыў, пакуль быў зачынены ў пасцы і думае, што мы разам з элітыдамі. Я не ведаю, куды галасаванне запихнута, камера ўжо вырубілася. Дайце момент. Можа быць, зараз штосьці зраблю. Момент. Телефон разрадзіўся ў 0 і нават зараз ужо не паспеў пауэрбанк, ужо вырубіўся. Ну, карацей, вырубіўся, жонка дапамагла, паставіла пауэрбанк, і ён усё роўна яшчэ пакуль намкнуў. Телефон пайшоў уключацца. Давайте читаем, што у нас далей. Ты ўсё зразумеў няправільна, мяне яны таксама скралі. Другое, прыбяры нож, тады можа і пагаворым. Трэцяе, я табе нічога дрэннага не зрабіла, пакуль што. Наше галасаванне, знаёмства за Старыенам. Угу. Добре, прибирай нож, калі ласка. You'll talk. I can... Your mind twists. You're looking out of unfamiliar eyes, prowling dark, busy streets. You try to hold the memory, but it fades to the worm. The light, the fear. What was that? What's going on? Што гэта было? Першае, я не ведаю, што гэта было, але нас нешта злучыла. Другое, шчыра, я без паняцця. Трэцяе, прыбяры нож, тады я табе ўсё раскажу. Глядзім. Я спрабую пакуль паралельна яшчэ камеру ўключыць назад. Трэці, добра. Пакуль у нас два устойлівых варыянта. Так. Пераможа трэці варыянт, калі ніхто яшчэ у нас не зменіцца гэта. Ну, па выглядзе будзе трэці варыянт. Прыбяры нож, тады я табе ўсё раскажу. I'm not an idiot. It has to be those tentacled monsters. Something they did. They took you too. I saw it during whatever just happened. And to think, I was ready to decorate the ground with your innards. Apologies.
Так, зараз момент, вось оно у меня телефон запусціўся. Зараз я назад паспрабую яго падлучыць. Ёсць. І вяртаю фрэю, яна якраз вылізваецца. Трохі пакуль я тут з камеры вырушыліся, яна падпрачнула. Так, добра. Першае, выбачэнні прымаюцца на тое месца, я б, магчыма, зрабіла гэтак жа. Другое, галоўнае, зараз мы адзін аднаго зразумелі. Третье, по-моему, адных прабачэнняў недастаткова. Угу. 50 на 50 пакуль разышлося. Добра, і ўсё яшчэ ідзе галасаванне. Так. 75, по-моему, адных прабачэнняў недастаткова. Пробач, віно і кветачкі скончыліся. My name's Astarion. I was in Baldur's Gate when those beasts snatched me. А для тых, хто не ведае, што адбываецца, можа быць, недавно толькі зайшлі на стрым, мы гуляем на гонары максімальнай складанасці Baldur's Gate і трэцяга, і ў нас толькі адное захаванне. Усё, што вы прымаеце рашэнне, гэта кананічна і так і застаецца. Калі мы прайграем і памрэм, то мы проста пачынаем, ну, напрыклад, памрэм і не зможам неяк вярнуцца, і ўсё, гейм-овер, то тады мы проста пачынаем гульню па новай. Вось. Пакуль мы без Shadowheart просто збегла па сваіх справах. За Старыенам, магчыма, можа пасябруем, можа не. Зараз паглядзім, як атрымаецца. Першы варыянт. Ты ж таксама, паглядзі, ты ж таксама родам з Барам Балдура. Ну, мы ж так... Вось што цікава, я не абіраў сабе прадгісторыю па тыпу, што я з Брамом Балдура. Цікава, ці можна зрабіць персонажа, які, напрыклад, з Waterdeep, я не ведаю, з якога-небудзь яшчэ горада. Ну, вось. Ну, просто цікава. Ну, хутчэй за ўсё, калі мы бы абралі расу, напрыклад, гітянкі нейкую такую, то тады мы бы, хутчэй за ўсё, не былі бы балдурцам. Ну, я так разумею, гэта было бы лагічна. Вось. Другое. Расказаць сваю гісторыю. І трэцяе, кіўнуць. Я так разумею, уявіцца гэта прадставіцца. Увогуле. А то уявіцца, я такі што? Што мы там уяўляем сабе? Першы варыянт пакуль перамагаю. Кіўнуць. Окей. Кіўнуць. Калі у вас не працуе галасаванне, можа быць, вы з мабільніка, вы можете напісаць у чат, гэта будзе, я буду гэта выкарыстоўваць для спрэчных момантаў. То бок, ну, калі у асноўным галасаванні ў гульне аднолькавыя адсоткі, то я буду ўжо глядзець на тое, што ў чаце адбываецца. Напрыклад, як зараз на гэты варыянт яшчэ метайгорай закінуў, кіўнем. The strong and silent type. All right. Please tell me you at least know something about these worms. Што мы ведаем пра гэтых чалавекоў? Так, на жаль, яны ператвораць нас у элітыдаў, гэта першы варыянт. Другое, я ведаю, што нам такая дрэнь у галовах ні да чаго. Трэцяе, я ведаю не больш за цябе. Мне здаецца, што уявіцца, гэта хутчэй здзівіцца, магчыма. Не, гэта мне падаецца, гэта ж аўтаматычны пераклад. Але я скажу вельмі файны. У мяне ёсць трошкі пытанні, таму што мне цікава, як яно зроблена, таму што ёсць адчуванне... Я не вельмі ўпэўнены, чаму ён так добра атрымліваецца ў некаторых... Ён вельмі добры. Ён альбо даапрацаваны людзьмі, альбо быў у некалькі слаёў перакладзены, альбо адрэдагаваны. Ну, па тыпу, аўтаматычна яшчэ чымсьці карэктавалася. Таму што гэта вельмі няблага. Гэта вельмі неблагі результат. У Disco Elysium... Ну, зноў жа, я проста параўноўваю з Disco Elysium. А ў Disco Elysium некаторыя размовы проста капсда. Яны у такой бездані, бессэнсоўнасці знаходзяцца, што гэта трэба толькі рукамі выправіць можна. Я сумняваюся, што яе можна хоць нейкім аўтаматычным перакладчыкам зрабіць. Вось. Можа быць, проста Baldur's Gate у гэтым сэнсе трохі прасцей. Можа быць. Я не ўпэўнены. Так, на жаль, яны ператвораць нас у элітыдаў. Of course it'll turn me into a monster. What else did I expect? Although, it hasn't happened yet. If we can find an expert, someone that can control these things, there might still be time.
Яго цікавіць, каб кантраляваць гэтую пачварку ўнутры сваёй галавы. Першае, кантраляваць, ад паразіта трэба пазбавіцца. Другое, чаму табе не пайсці са мной? А разам у нас больш шансаў. Трэцяе, мне час ісці, але калі хочаш адпачыць, сардэчна запрашаем у мой лагер. Чацвёртае, зараз я з табой час губляю. Усяго добрага. Уп. Угу. А зараз я з табой час губляю. Усяго добрага. Вы реально вырашылі, што вы пакінеце... Не, разумееце, я ж магу заўсёды набраць сабе наймітаў. Як бы, ну, калі ў мяне на іх грошы хопіць. Я не ведаю, дарэчы, ніколі не браў наймітаў. Угу. А зараз я з табой час губляю. Усяго добрага. Заходзім. Так, я час губляю. Што, ўсё прабач, ты хутка памрэш, да пабачэння і наперад, да новых прыгод. These worms are doing something. I can feel it. What are you going to do about it? Я збіраюся. А што мы збіраемся рабіць, людзі? Я адпраўляюся на пошукі лекара першае і табе раю. Так, другое, я буду вырашаць свае праблемы, ты вырашай свае. Трэцяе, пакуль што не ведаю, нажрацца, паражаць над табой. У мяне шмат варыянтаў. Галасаванне. Як перакладалі, інфармацыя ад Зміцера. Мне падаецца, я чытаў. Я, по-моему... А, там відос ёсць, відэа трэба паглядзець. Я відэа не бачыў. Так, пакуль што не ведаю. Нажрацца? Окей. Funny. Well, maybe I'll see you again. Still wearing the same skin, I hope. Так. Літаральна, у адзінку мы будзем праходзіць гульню ў адзінку. Так, добра, давайте захаваемся. А ў прынцыпе, у сэнсе якія. У нас ёсць адно захаванне, так? А яно ж... А як яно працуе? Я ж магу на яго загружацца, там нешта такое, так? Цікава, цікава. Просто які... Я ўжо разглядаю варыянты, што мне прыйдзецца перапачаць гульню. Так, у адзінку будзе складана. Яшчэ лепей бард інтраверт. Ну, блін, зараз у адзінку ўсё будзем вырашаць. Mindflayer. І ён адзін? You approach the dying monster. This is the thing that abducted you. You could А end чаму its так? life here and now if Чаму няма only людзей you навокал? didn't feel compassion. Compassion. А, калі ласка, тыя, хто гулялі не так даўно, пачатак гульні. Тут жа была група людзей, якая спрабуе яго выратаваць. Так? Я ж нічога не блытаю. Так, спачуванне. Мы адчуваем спачуванне да яго. Не было там людзей? Гэта да... Гэтага самых да рэліза была толькі групка. Мне падавалася, што яна ёсць. Нават пасля выхада была. Наадварот, я думаю, што яе дадалі пасля выхада. Мне такое адчуванне было. Ладно, як скажаце. Першае, падацца пачуццю. Не, гэта неправільна, адступіць. Трэцяе, не, табе ж належыць быць у лютасці, хіба не так? Ён нагадваю, или тады майстры маніпулявання эмоцыямі. Групка ёсць далей каля пячоры. Не-не-не, я канкрэтна пра гэта кажу. Пра група людзей ратуе... Сцэна прыкладна такая для тых, хто можа быць яна ў нейкай іншай версіі была. А сцэна прыкладна выглядае так. Група людзей спрабуе выратаваць гэтага элітыда з-пад завала, таму што яны думаюць, што гэта адна з іх там дачок альбо нешта такое, і гэта вельмі напружваючы момант. Яны ратуюць яго, поўнасцю упэўненыя, што гэта іх дачка там альбо сяброўка альбо нешта такое. Як нашы ў ГГ клічуць Энгрі Ралев. Так, а не, табе ж належыць быць у лютасці, хіба не так? Мы заслугоўваем пакаранне за гэта? You should be whipped, made to bow before this creature in shame. It's possessing your mind, forcing you to love it, but then the feeling slips. The creature's mind seems to focus elsewhere.
Так. Ён на нешта пераключыўся, у яго не атрымалася кантраляваць нас. Але ён вельмі спрабаваў. Інтэлект засяродзіцца на яго думках. Другое, скарыстацца момантам і вырвацца. Інтэлект у нас, ну, нейтральны, скажем так. Угу. Інтэлект вельмі моцна пакуль наверсе, давайте яго аберам. Праверачка. Прайшлі. Your minds fuse, lusting for something that is gone. But then its grip claws back with a vengeance, a vice locking your mind into obedience. It needs sustenance to survive, and with your very Он пожрать body жадаю. you can provide. Першае, падацца пачуццю, схіліцца як для пацалунку. Другое, мудрасць, усімі сіламі супрацьстаяць нападу на свой розум. Ох, блин. Есть вероятность, что я это не переживу. Так, 50 на 50 разышлося, і Метаігоры ў чаце дадаў яшчэ на другі варыянт. У нас застаецца гэты дысбаланс. Так, на першы варыянт. У нас нават у чаце няма гэтай самай дамовы. Калі нават у гэтым выпадку застанецца ўсё так, то я буду карыстацца вось гэтай стрэлачкай. Так, на першы варыянт яшчэ трошкі перавага. Ну, окей. Поехали. Warm, wet tentacles wrap themselves around your head, and for the first time in your life, you're perfectly happy. Канец гульні, рэжым гонар. Ваша трата разгромлена. Няўжо гэта канец? З гонарам завяршыць кампанію. Гэта кампанія будзе выдаленая. Пацягнуць кампанію з ганьбой. Будзе загружана папярэдняе захаванне ў кастомным рэжыме. Кончыць кампанію, бо гэта гонар. Бард першага ўзроўня. Доблесны шукальнік прыгод, ваюе асабліва упарта, але можа памерці, як і любы іншы. 2,5 гадзіны канчата кампаніі. Галоўна меню. Як абяцаў. Адна смерць. Ну, по типу смерть. Не, ну мы могли бы, калі б у нас было больш гульцоў, ну, больш персонажаў, то мы могли бы по типу падняць сябе. Але пачакайце, калі галоўны герой памірае, то памірае, так? Можна загрузіцца, але гэта ўжо будзе не гонар. Это будзе рэжым без гонару. Пачынаем гульню па новай. Мы прайшлі гульню. Я здзіўлены, што толькі зараз палова чату мяне захацела забіць. Так, пачынаем па новай, я не буду ўжо катсцэны, мы катсцэны ў пачатку паглядзелі. Так, зараз навучанне не патрэбна, паспрабуем зрабіць, давайце-ка, ў гэты раз няхай будзе тыфлінг. Возьмем сабе тыфлінга, вот так. Драматургія гэта няблага. Вось. Пачакайце, які там першы варыянт быў? Стварэнне полумя, 1d8 пашкоджання агнём можна кідаць. Не, давайте, няхай будзе Зарыэлі. Тыфлінг. Возьмем сабе тыфлінга паладзіна. Складанне рук, чароўны нюх. Нюх? Ну добра, там пачуццёў, у прынцыпе. Сіла клятвы. Клятва... Я бы... Короны? Ё-моё. Я такую клятву не памятаю шчыра. Яна хутчэй за ўсё... Блін, цікава, кулі яна. А што здарылася? Нам ідытыт мозг з'еў, таму што чат вырашыў, што самы час. Трэба браць адказнасць за свой выбор, ўсё больше ніякай шкоды аўтару. Не, ну, блин, дамова была такая на сёння. І так і гуляем. Так. Адплата, ревенж, карацей. Інквізітарская моц. Давайте яе. Клятва адплаты.
Я не памятаю дакладна, што ў нас... Я шчыра да паладзіна ніколі не гуляў, але я ведаю, што паладзін, насамрэч, адзін з самых праз паладзінаў прасцей за ўсё зламаць гульню. Ну, таму што ў іх адначасова ёсць і мультыатака, і, як ён называецца, смайт, карацей. Яны і бонусным дзеяннем можуць дадаваць яшчэ пашкоджання. Так, адплата самая простая клятва для выканання. Так, ваши напады зброі або напады зброі саюзніка дадаткова носяць прамяністыя пашкоджання і могуць на один ход дэзарыентаваць. Мне падабаецца. Клятва адплаты, ну гэта мы змагаліся з вялікім злом і мы павінны наказаць іх усіх. Давайце-ка у нас будзе... Тут не вельмі ўжо прынцыпова, хто у нас будзе. Я больш уважліва тады ствараў. Давайте народны герой будзе. Здольнасці сіла нармальна, спрытнасць целабудова на 13 нормально, харызма нам патрэбна для заклёнаў. Нормально, падыдзе, няхай застаецца. Гэта для першых узроўняў дакладна нармальна білд. Шчыры від. Добра. Няхай вось такая будзе. Знешнасць наладзіць. А можна рандомную. Ось. О, а даволі прикалдэсная, так? Давайте яе пакінем. Зноў жа, каб не зацягваць проста стварэнне. Так, ёсць. Назву ёй... Імя ёй, по-моему, вось оно. Шчыры від. Шчыры від. На Готик 1 направляецца 1000. Дзякую, Ліка. Выпадковая знешнасць. Давайте я клікаю роўна 4 разы. На 4-й раз як выпадзе, так і выпадзе. Раз, 2, 3, 4. Окей, застаецца. Мело ў бой. Зноў мы на караблі. Так, ну гадалую бедалга, чаму бы не пагадаваць? Ну, скончылася як скончылася. Это, в принципе, валидный вариант истории. Канонично. Я выбачаюся, я некаторыя штуки не буду рабіць, таму што вы ўжо ведаеце, што яны робяць. Напрыклад, да гэтай штукі, вось гэтага у цэнтры, няма сэнсу падыходзіць, у прынцыпе, яна нічога не дае. Зверху, по-моему, зброя... Давайте, тут, у прынцыпе, нічога такога няма, нам бы толькі ежу падзбіраць, таму што ежа нам спатрэбіцца яшчэ там пазней. Но ўсё равно падаецца большая частку ежу мы пасля пралогу атрымліваем, так што таксама не вельмі прынцыпова. Вось гэта важна, таму мы падыдзем зараз да гэтай істоткі і з ёй паразмаўляем. Таму што тут ёсць у нас вілачка, невялічкая развілачка. Come to save us from this place. From this place you'll free us. Please. Before they return. They return. Хто со мною говорить? Може, на мозг? A newborn. Born new from this husk. You know no creature like this. One that is more brain than person. Проверочки усе полетели вниз. Раптово, но мы незабарда гуляем, і тому уважливість, магія, релігія, до речі, ми можемо плюс-мінус ще розбиратися. Я там навіть не глядів, що ми чому спеціалізуємося. Так, боюся радувати тебе так. Ти наполохана, чого? Боїшся когось? Варіанти. Вартавати тебе поздно. Скажи, що треба робити, чим допомогти. Другое, знищити мозг і сісти. Что мы робим? Угу. 50 на 50 разошлися. Усё, еще 50 на 50. Для тих, хто не може голосувати за компаньона, ну, компаньон не заўсёды чамусьці працуе на телефонах асабіста, вы можете ў чат напісаць лічбу, за што вы галасуеце, і ў такіх спрэчных момантах я буду абіраць. Калі нават гэтага не будзе дастаткова, то я буду арыентавацца вось на гэтую стрэлачку. Якая тут скока, і яна мае свой яшчэ падыход по тыпу, чаму даваць перавагу.
Вось. І сысці. Добра. Here we go. Ідем далей. Як ми визначили, що розмова з Лейзель, у прынцыпе, не змяняе нічога, яна ў любым выпадку далучаецца да нас. Таму зараз мы гэтага, ну, просто пройдзем гэты дыялог і пакінем як ёсць. Abomination. This is your end. Your head throbs and your skin tingles. Visions rush past. A dragon's wing, a silver sword, and a flash of your face seen through the strange woman's eyes. My head. What is this? Skvar. You are no thrall. Vlaakith blesses me this day. Together, we might survive. Що ви? Who am I? Your only chance of survival. Що ти пропонуєш? First, we exterminate the imps. Then we find the helm and take control of the ship. We will address the matter of a cure for this infection once we reach the material plane. Так. У прынцыпе, бойка. Паладзіны гэта мікс паміж ваяром і клерыкам. На першых узроўнях, дарэчы, зусім невялічкая розніца. Што ў нас ёсць? Чароўны нюх — это перавагу пры кідках нападу супраць небажыхароў, шельмаў і нежыці. Бонусным дзеяннем. Якраз такі яны падыйдуць нам. Чароўны нюх ёсць. Інквізіцкая моц — гэта на бонуснае дзеянне таксама, але зарады сілы клятвы выкарыстоўвае. На жаль, у нас такога пакуль няма. Зараз у нас бонуснае дзеянне адсутнічае. Раскладанне рук — даволі моцная штука, але не на нізкіх узроўнях. Гэта дазваляе проста лячыць і пераганяць здароўе у кагосьці. Так. Што у нас ёсць? Зарады ўсклада... Тут я бачу, як яно зроблена. Яно трошкі па-іншаму працуе, не так як... Карацей, у гэтым самым. У правілах звычайных, наколькі памятаю, зноў жа, паладзіна ў мяне ніколі не было, і ў паці таксама, ну, па-моему, адзін раз толькі быў, і то я толькі на той момант і памятаю, што было. Так вось, у паладзіну, наколькі памятаю, ты маеш запас здароўя, які у цябе ёсць калодзеж здароўя, які ты можаш выкарыстаць часткова альбо поўнасцю. Напрыклад, 12 здароўя у вас ёсць. І гэтыя 12 здароўя можете перадаць каму-небудзь з гэтага набора. Колькасць вы самі вызначаеце. Тут я так бачу, што проста раздзелена на зарады. Таму што ніякіх зарадаў я ў паладзіну не памятаю. Чаго ўсё гэта для прастаты менеджмента гэтай ўсёй штукі. Так, гэта штука да кароткага адпачынка, гэта штука да зарады сілы клятвы. Яны на кароткім адпачынку таксама вяртаюцца. Давайте. Таксама інквізітарскую моц. Ты у нас не натягнешься, давай ты з лука, калі ласка. Оп, неблаго. Лёгка. У чым карысць паладзінаў? Паладзіны адначасова маюць яшчэ вельмі неблагую... Яны добра стаяць на як фронтлайн, то бок імі можна зручненька карыстацца. Плюс яны могуць лячыць. Плюс у іх вельмі высокі урон, ну, колькасць пашкоджанняў, якія яны робяць, гэта вельмі, па-моему, з базавых класаў, калі вы не змяняеце нічога, гэта самы высокі. У візарда будзе больш пры умовах. Ну, па тыпу, патрэбна правільныя заклёны ўзяць, падыходзячы, некаторыя заклёны вельмі моцныя, і вы можете наносіць больш пашкоджанняў. Але у пачатку і сярэдзіне гульні паладзіны вельмі моцная штука. У сярэдзіне пачатку, у сярэдзіне гульні я маю на ўвазе па тыпу да 10-8 ўзроўня, вы, ў прынцыпе, вельмі добра сябе адчуваеце. Вам не патрэбна нейкія асаблівасці. Што б вы не рабілі, вы будзеце плюс-мінус заўсёды ў парадку. Ну, ось, такі клас.
Пры гэтым, калі я кажу, што ён мацней, гэта не настолькі ён там мацней. Як бы гэта больш залежыць ад таго, як вы кубы выкінеце. Чытаем. Магія поспех. Выпусціць. Магія правал. І анігіляцыя. Паўтараем тое ж самае, што мы рабілі ў папярэдні раз. Вы можаце ў чатку кінуць лічбу 0, 1, 2, 3. 1, 2, 3 гэта злева направа націснуць. Левая кнопачка азначае выпусціць. Другая гэта невядома, мы не ведаем што. Трэцяя анігіляцыя. 0 гэта значыць, што вы ждаеце, каб я нічога не націскаў. У чатцы бачу 2, 1, 1. Ага. Добра, пакуль працягвайце, я пакуль патрыкаюся тут навокал. Мне вернуць яшчэ здароўе патрэбна. Так. 1, 1, 1. Добра, давайте першую націскаем. Выпустить. Яны не рэагуюць. Жывыя, але ім вельмі дрэнна. Добра, нічога не адбылося. Shadowheart? Танкі? Мы ўжо ведаем гэты дыялог, таму я хуценька яго паўтару тое ж самае, што мы рабілі ў папярэдні раз, таму што не гэта асноўны выбар наш будзе. Паспрабуем знайсці нейкі шлях, так же самае, як у папярэдні раз, але у вас будзе магчымасць абраць, што можа мы у канцы канцоў усё ж такі робім. А ты хто? Ты куды пабег? На жаль, гэтая штука нічога не... Можа, яна досыць дае, дарэчы. Давайте праверым жанчыну. Мы націскаем? Альбо не націскаем, зараз я галасаванне возьму. Там жанчына знаходзіцца ў пасцы, і гэта кансоль, над ёй напісана... Не ведаем, што над ёй напісана. Мы тыркаем альбо не тыркаем кансоль? А што ў мяне? А чаму я не магу... Блін, у мяне ёсць толькі варыянт працягнуць. Бачыце, само зламана. Ну, добра, трансфармавалі. Вы бачыце там. Паўтарылася тое ж самае, што ў нас было ў папярэдняй спробе. Вітаю, Скаймарк. Мы сёння праходзім... Як праходзім? Мы гуляемся ў Baldur's Gate 3. Мы гуляемся на максімальнай складанасці з вашымі выбарамі. Мы ўжо адзін раз памёрлі за выбараў чата. Выбары чата канон. Вось, і у выніку мы далі сабе паесці гэтаму самаму. З'есці сабе... Аддалі сабе, карацей, мозгаеду. Забыўся. Зараз самае важнае. Shadowheart тут у нас ёсць. Мы можам вызваліць яе, альбо не. У папярэдні раз мы проста сышлі. Выбар. У кансолі ёсць паза па форме, якая нагадвае знойдзеную руну. Уставіць яе. Другі варыянт сысці. 50 на 50. Калі у вас не працуе галасаванне, то вы можете напісаць у чат. Я буду гэта ўлічваць, калі у нас будзе спрэчнае пытанне па гэтаму галасаванню. Ось, калі і нават і ў чаце будзе складана вызначыць пераможцу, то тады мы ўжо будзем... Я буду арыентавацца проста вось на гэтую стрэлачку ў самой гульне. У кансолі ёсць паза, утыркаем. The console hums to life. But what is its purpose? Will it free the captive or transform her like that other unfortunate? Так. І вызваліць яно палоніцу, ці ператворыць яе ў пачвару? Мы не ведаем. У папярэдні раз мы скарысталіся магіяй. Давайте адразу, гэта проста дасць нам інфармацыю дадатковую. Прыгледзімся да кансолі. Ні халера мы не ведаем. Не зразумела, дзеля чаго яна. Гэта можа быць што заўгодна. Магчыма, яна наогул ператворыць палоніцу ў пачвару, як такую небаранку. Выбор, дакрануцца да кансолей альбо сысці, ваш выбор, чат. Дакрануцца да кансолі, пакуль перамагае вельмі моцна. Добра, дакрануцца да кансолі.
authority. Лады, элітыт мудрость, загадаць капсуле адкрыцца. А другое праігнараваць гэтае адчуванне. Усё яшчэ працягваем галасаваць. «50 на 50. Это Ігорі, калі што, яшчэ раз, ты на папярэдні яшчэ двойку закидываў. Давай на гэта. Праігнараваць гэтае адчуванне, окей, пакуль у гэты бок ідзем. Угу. Окей. Двоечка у нас будзе праігнараваць гэтае адчуванне. Варыянты зноў дакрануцца да кансолі альбо сысці. Чант. Вы разумееце, што мы можам тут захраснуць на пэўны час. Зноў дакрануцца да кансолі. Калі будзе спрэчны момант, то я буду улічваць галасы з чату. Можете іх пісаць. Ну, я разумею, што гэта можа не працаваць галасаванне на мабільніках, напрыклад. Вось, не ва ўсіх браузерах нават, ну, па тыпу, казалі, што нават не заўсёды ў браузерах працуе. Дарэчы, я не заўважыў, што Фрэйс ішла. Моманту, дайце-ка я камеру ўжо тады спыню і дадам аватарачку. Ёсць. Зноў дакрануцца да кансолі. Зноў галасаванне. Ну, давайте, мы вернуліся ў тую ж самую рэпліку. Загадаць капсуле адкрыцца альбо праігнараваць адчуванне. 100% зараз. Добра. Загадаць капсуле адкрыцца. Добра. Складанасць 2. You feel the biomechanical brain of the console process your command and yield to it. A shiver runs across your mind. You feel sated. Можна ли змяніць наладу? На жаль, налады... Давайте з Shadow Heart яшчэ паразмаўляем. Я пагляджу ў наладах, але мне падаецца не. Там з інтэграцыяй з ключом ёсць толькі адна налада. Уключыць. І ўсё. Your mind lurches into her thoughts. Her gratitude is mixed with wariness because you have a gith with you. Мне не падабаецца, што гід з намі. Небяспечныя спадарожнікі, ну якія ёсць. Першае, у бітве менавіта такія патрэбныя. Другое, ты нешта маеш супраць дзіцянкі. Трэцяе, ты таксама адчула, мы чыталі думкі адна адной. Галасаванне. У нас у папярэдні раз не было гэтай размовы з Shadow Heart, таму зараз будзем больш павольней, уважліва праходзіць яго. У бітве менавіта такія і патрэбныя. Fair point. Looks like there's plenty of fighting ahead. Let me come with you. We can get off this ship and watch each other's backs along the way. Я шчыры від. Дазволь мне далучыцца да цябе, будзем разам шукаць дарогу з гэтага карабля, а заадно і прыкрываць адзін аднаго. Першы. Ну добра, ідзем, я шчыры від. Другое, ты таксама тады гэта адчула? Мы чыталі думкі адна адной. І трэцяе, не, шукай сваю дарогу. Галасаванне. Калі ў нас будзе ў паце Shadow Heart, то мы можам паспрабаваць скрасці меч легендарны у таго камандзіра дэманаў. Добра, ідзем, я шчыры від. Shadow Heart. One moment. Першае, што гэта там у цябе, яна нешта падышла, падабрала. Другое, ну ж, нам час сыходзіць. Я амаль забыўся, якая гульня файная, яшчэ ні разу я не гуляў. Гуля чмурэнная. Усім раю. І моя, я ўжо казаў, у мяне ёсць трохі праблема з ёй. Трэці акт, ён перагружаны. Мне складана. Трэці акт канкрэтна. Першы трохі быў у пэўныя моманты, я трошкі напружваўся. Другі акт
лёгка неяк прайшоўся, абсалютна, не ведаю, не было праблемы такой. Там было зразумела, куды ісці, і там толькі ў пэўны момант сумневы з'явіліся. Вось, трошкі не туды пайшлі. А трэці акт перагружаны, і ён мяне пужае. Вось, ну, у сэнсе перагружаны. Калі вам такое падабаецца, калі там шмат усяго адбываецца, калі ласка, просто я ў пэўны момант адчуў, што ў мяне 20 квестаў, я іду, раблю один квест, і я атрымліваю сабе яшчэ 2 квесты, а там развілкі ў развілках, і квесты яшчэ падзяляюцца, і падаецца, ты пайшоў за адной мелкай херэ, а ў выніку ты да халеры чаго робіш. Што гэта там у цябе? Нічога важнага. О, калі б яна ведала, што ў яе там. Так, добра. Ідем далей. Скрыначку гэтую можам, дарэчы, адчыніць. Нам больше нічога не патрэбна, ідем далей. Прама як Skyrim. Skyrim вельмі просты ў гэтым сэнсе. Ты ідзеш у пячору, вырашаеш пячору, канец пячоры, канец квеста. 80% часу. Гэты самы. Час ад часу ты так, ты сустракаеш новыя квесты, але яны ведуць пячору, ты праходзіш пячору і гатова. А тут ты можаш раптоўна... Ты ішоў па вуліцы, ты атрымаў квест, і раптоўна ты скончыў яшчэ адзін квест, прайдзе далей па вуліцы. Ну, вось такое, там... І з-за таго, што ты нават не ведаеш, куды ісці, і ты не можаш закрываць значкі. Калі ты ведаеш, што калі ты закрыеш адзін значок на мапе, ты атрымаеш яшчэ сабе адзін значок на мапе. Абавязкова. І ён не будзе працягам гэтай гісторыі, гэта будзе іншая гісторыя. І ў выніку ты проста паўсюль эмацыйна не паспяваеш. Складана. Ну, можа, яшчэ моя праблема, што я за разрывамі гляджу. Ну, гляджу, гуляю, вылачаюся. Я перарывы раблю, блин, па некалькі тыдняў, каб у Baldur's Gate пагуляць. Каб пагуляць 3-4 гадзіны. Дарэчы, неблагая ідэя, можа, жонка і завтра засесці. Але ў яе час будзе. А я зараз на гэтым самым отпуске, таму магу. Ага. Добра. Мэта зараз міні-задача скрасці легендарны меч. Так. Shadowheart, у цябе ёсць прыказ, так? Вось яно, настаўленне. Не, пачакайце, гэта настаўленне. Прыварот гуманоіда. Бласлаўленне Трыкстара. Што гэта? Правахі пры... Так. Не, пачакайце-ка. Казалі, што можна скрасці, так? Выяўленне думак. Не мазгоў, шыт, веры. Я не бачу каманд по типу. Настаўленне бачу, устойлівасць бачу. Прыварот гуманоіда. Зачаваць гуманоіды не даюць яму атакаваць вас. Вы атрымліваеце перавагі пры праверках штосьці. Блін, я не бачу тут такога закону ў яе. Яго можа патрэбна было падрыхтаваць. Да, бойкі. Я зразумеў, хутчэй за ўсё так. Загад, вось ён. Я могу загрузиться на бойку? Да, бойки. Наутилоид, вось тут. Перад. Загрузить гульню не могу. Нельга загружать старые захавання. Ну, трэба было, але я ўжо поздно. Блин, я думал, что загад у яе просто по замаўчанню ёсць. Я тупанул. Добра, не скрадзем меч. Не скрадзем. Ну ладно. Кіраваны прамень. Давайте на гэтага пякельнага кабана. Міма. Не пашчасціла. Ну добра. Станем просто поблизу будем каля яго. Конец ходу за Shadowheart. Так, я бы заменил, калі б ведаў. Так. У Лайзель не только шмат варыянтаў. Як шибіць. Ёсць? Яго ні халяр няма. Так. Конец. Перавагі накидкі нападу, атакі. Зараз мы хутенька яшчэ раз пераможам і будзе шанец зрабіць інакш. Ну хутенька пераможам, я думаю, што хутка стрым скончыцца, так што
Зразумеў, трэба зноў арганізаваць канец гульні. Мы не паспеем, хутчэй яшчэ адну спробу зрабіць. Інквізітарская моц, дадаткова... Так, могуць дезарыентаваць. А мы можам... Мы занадта далёка стаім. Мы можам палепшыць нашага гэтага сябра, не сябра. А, я яшчэ тупануў. Трэба было узяць сабе ў рукі лёгкі арбалет. Лёгкі арбалет. Дастатковы ресурс адзеяння. Ок. Не трапіў. А гэта бездальная зброя. А, ён ззаду зброю ўсё яшчэ. Прыкалдасна было бы палепшыць элітыда такім чынам, што ён пераможа яго. Па тыпу працягваць яго лячыць, працягваць дапамагаць. Так, мінус гэты. Во, дарэчы. У нас 2 лекара, толькі нашыя 4-10 здароўя, якія мы лечым, гэта проста нікуды. Канец ходу. Лаязель. Я подбегу сюды, і мне цікава, я магу... Інквізітарская моц. Во. Інквізітарская моц, мы палепшылі нашага... Так, што у нас? Задание рук, великое лечение, малое лечение. Ага. Вылечение, насыщить бла-бла-бла, любые хворобы. Любые хворобы. Не, я не зацікаўлены толькі ў лячэнні. Толькі патрэбна быць у упор, на жаль, нашим паладинам. Дарэчы, парайце, якія добрыя гульні для пары, якія я не ведаю, бо з усяго, што ведаю, не падыходзіць нешта. Мо нейкі мультыплеер чыловы. Ну, залежыць ад таго, што ты маеш на ўвазе пад чыловым мультыплеерам. Таму што калі ёсць жаданне для пары, то Stardew Valley, мне падаецца, ачмурэнная гульня, на пару гуляецца, добра пабавіце час, і яна чыловая. Вось, максімальна чыловая. Вельмі крутая штука. Не ведаю, колькі у нас з жонкай гадзін, у гэтай гульні просто жесть. У жонцы яшчэ больш, але мне таксама можа гадзін 150. Не здзіўлюся. Вось. Гэта самае. Такое, калі на кароткі, па тыпу на сесію, я думаю, насамрэч можа быць гэты... Як ён? Недаўняя гульня ад стваральніка ад Фавро па тыпу гэтыя. Split Fiction, можа быць. Можа быць. Я не гуляў яшчэ сам, мы жонкай плануем пагуляць. Паглядзім, як яна нам зойдзе. У гэтым самым ёсць мультиплеер, так. У Stardew Valley ёсць мультиплеер убудаваны, без модаў, без нічога, просто мультиплеер. Так. І у нас, калі ласка, гайданс можа быць. Давайте святое полымя. Давайте вот гэта. Оп, ёсць. Сходу. Крытычны промах. Ну, дзякуй табе вялікі. Мы яму яшчэ паляпшэнні кінулі. Пачвара такая. Я падбягу да яго і паспрабую вылічыць тым, што мне усім, чым у мяне ёсць. Оп. Добра. Палячылі яго. Толькі гэта ўсё роўна фігня поўная для таго, што мне патрэбна. Чароўны нюх. Ну, гэта наше паляпшэнне. Ну, няхай. І тут ужо амаль скончыўся. Не, нам трэба бегчы. Бежым сюды. Бяром рывок. Там не мультиплеер. Адзінае, што так, трэба разумець, патрэбна 2 кампа. Ну, там, па-моему, няма сплітскріна ніякага, то бок для Stardew Valley патрэбна з 2 кампоў гуляць. Ну і нават, ну не ведаю. Хутчэй за ўсё няма. Так, бяжым. Хутчэй. Рывок. Не паспеем мы. Хутчэй за ўсё элітыт скончыцца раней яшчэ. Так, ёсць. Некалькі бахоў выходзім. І элітыда прыбілі. Зараз на нас разлуюцца.
Лайзель, не. Мінус Лайзель. Не дотягується, але у нас є ривок. І Лайзель знову поспіває раніше за останніх. The helm's alien transponder. You made it in time. Я даже ще устраивал себе Unreal Tournament. Это гаворка про кап, який буде. Я просто не упевнений, ну, з глядачами може і добра ідея, просто що потрібно подрихтуватися, зібрати людей, і це, я не ведаю, мені стримерів зараз мені простіше зібрати, тому що можна просто написати, у мене, я на все є, я можу їм спокійно написати, і можна це саме, мені простіше трошки організувати це буде. Але коли буде недохоп, то я думаю, що треба з глядачами зарубу зробити. Я, может быть, навіть відкриту лобі по таку зроблю, пароль у чат кину і просто захочу пожираю. Ось, і наладимо зарубу. Ось, поглядим, як буде отримуватися і по кількості. Ну, коли переможе, будемо вже глядіти, як організувати цю всю справу. Что у нас далей увогуле? Ну, глобально давайте. По перекладу Disco Elysium. Пара диалогов амаль готова. У нас есть и так уже версия полная, просто два амаль готова. Я б ждав ще запихнуть у версию, тогда у нас тримається більше у этой версии. Хоть она и затрималася, я не затрималася в основном из-за того, что я захворел. Ось, и пропустил целый тиждень. Я увогуле там, ну, мне вельми не удало отрималося похворити. У выніку так, будзе новая версія хутка, можа на гэтым тыдні, як дыялогі будуць гатовы насамрэч, я не вельмі спяшаюся з гэтым. І потым перайдзем зноў у рэжым, паспрабуем гэта самую новую версію 2 тыдні, што ў нас набралося, то і набралося. Вось. Па увогуле праходжаннях і гульнях, якія мы праходзім зараз. Мы праходзім зараз Blueprints. Я рабіў учора доўга стрым на 8 гадзін. Я думаў, што я адолею прайсці яго, але Blueprints працягвае праходзіцца, і ўсё не скончваецца. Таму я нават не ўпэўнены, які ён па памерам. Можа быць, мы вельмі блізка, можа быць, мы далёка, я не ўпэўнены. Вось. Па адчуваннях, што вось павінна гульня скончыцца. Будзем працягваць заўтра Blueprints, я вельмі жадаю яго прайсці, мне шкада яго кінуць зараз. Ну, мне просто шкада, я жадаю ўжо дабіць яго. Вось. Пры гэтым я жадаю, каб ён скончыўся. Такое вось трошкі дзіўнае адчуванне, потому што я ўжо трошкі мне зашмат пазлаў. Мы 40 гадзін у Blueprints, і я думаў, што гэта гульня будзе на 15-16 гадзін. У выніку гэта рэальна здаравенная гульня, мы бы за гэты час Clair Obscur уже прашлі бы, можа быць. Наступнай гульнёй можа быць, на выбар ёсць некалькі гулін. Гэта можа быць як Disco Elysium, я думаю, прайсці Disco Elysium, але я думаю, што хутчэй за ўсё я буду праходзіць самастойна сабе пасля стрымоў. Можа быць, я не ўпэўнены. Я реально, я не вельмі ўпэўнены, што мне з імі рабіць, я жадаю яго прайсці, каб я некаторыя дыялогі просто я не ведаю іх. І мне бы іх, ну, для перакладу было бы карысна іх ведаць. Другая яшчэ рэч, гэта самая Clair Obscur, які таксама я не вельмі не жадаю прапускаць. Выглядае як ачмуранейшая гульня, мне вельмі цікава паглядзець, што за яна, і прайсці яе. Давайте праверым, ці ў нас ёсць раненне нейкія. Вось, у выніку я вось у такім моманце, хутчэй за ўсё, пакуль што пераможца гэта Clair Obscur, шмат у чым. Ёсць яшчэ варыянты, плюс у наступным месяцы столькі ўсяго выходзіць. The Alters выходзіць у наступным месяцы, гэты самы Death Stranding выходзіць у наступным месяцы. Я не ведаю, я не паспяваю праходзіць гэтыя гульні, якія мне цікавыя. Я не уяўляю, як гэта зрабіць. Прасцей напісаць усім, а там, хто прыйдзе, той прыйдзе. Ну, прыкладна так і будзе. Я просто напишу по типу, хто можа і калі, паспрабую максімальную колькасць. О, Shadow Heart. У папярэдні раз яна сама выбралася з Наутилоіда, таму ёй было папрасцей. Ляжыць варыянты раштурхаць яе, паспрабоваць дастаць артефакт, трэцяе сысці. Варыянты галасавання. Галасуем. Што мы робім? Тут у нас беспрытомная Shadow Heart разляглася. Угу.
Так. Ну, большасць на раштурхаць пакуль. Добра, раштурхаем яе. You're alive. I'm alive. How is this possible? Схавала сваю штуку. Першае, я спадзявалася, ты мне гэта падкажаш. Другое, гэта не важна. Галоўнае, мы жывыя. Я думаў, што ёй быў ужо гамон. Там Лаізель упала. Дарэчы, я вось не ведаю. Лаізель на убойцы пачала рабіць праверкі ад смерці. І я не ведаю, яна такім чынам выжыла. Тэхнічна яна не памёрла яшчэ. Па правілах ДНД, калі вы падаеце да нуля здароўя, вы яшчэ робіце праверкі па тыпу вы зараз памрэце, альбо, ну, будзеце карацей ляжаць беспрытомным проста. Вось, то бок у вас ёсць як бы апошняя верагоднасць выжыць. Але вы вось перад брамай смерці ў гэты момант. Вы можете памерці. Гэта не важна, галоўнае мы жывыя. Seems like we're the lucky ones, judging by all the corpses strewn about. I remember the ship. I remember falling. Then nothing. Ага. А што далей? Другое, есть ідэя, дзе мы знаходзімся? Трэцяе, а што сталася з нашай сяброўкай Гетьянкі? А ты? Можа, яна ведае? Вось цікава, тэхнічна Лаізель, ну, як бы, я думаю, што з-за таго, што яна лічыцца, як бы, персанажам гульцоў, то я бы лічыў, ну, як майстар, я бы лічыў, што яна перажыла і стабілізавана проста, ну, вырубленая, так? Таму што, ну, невядома, ну, яе лёс невядомы. Альбо пытаў, каб гэты чалавек рабіў праверкі і поўнасцю да канца зрабіў усе праверкі ад смерці, ці атрымаецца, ці не атрымаецца. Даволі драматычны момант. Таму што ніхто не можа дапамагчы гэтаму персанажу, акрамя яго самога ў гэты момант. Вось. Ну і трэці варыянт, ну, гэта тое, што я рабіў бы з гульцамі. Калі бы гэта быў вораг, то, ну, ён памёр хутчэй за ўсё. Маленькая верагоднасць, што яна перажыла бы такое. Так, у нас на трэцяя перавага, так? Ну, я ўжо гляджу ў чатку, таму што тут у нас 50 на 50 разышлося. You might want to reconsider calling her a friend. Looks like she ran off without us. Першае, нам варта пашукаць яе, магчыма, яна параненая, ці таго горш. Другое, а што далей? І ідэі, дзе мы знаходзімся? Окей, галасуем, так. Магчыма, параненая, а што далей? Зноў яшчэ на другі варыянт. Так, на першы пакуль у нас на перавазе. Нам варта пашукаць яе, магчыма, яна параненая, ці таго горш. You're more concerned for her than she is for you, clearly. We need to take care of ourselves. First things first, we need supplies, shelter, and most of all, a healer. We might have escaped, but we still have these little monsters in our heads. Яна гаворыць мы. Хочаш сказаць, ты гатова складаць мне кампанію далей? Другое, есть ідэя, дзе мы знаходзімся? Трэцяе, і праўда, так што мне трэба спяшацца. Бывай. Давайте, чат. На 50 разышлося. Ага, зноў першы варыянт перамагае. Добра. Мы, хочаш сказаць, ты гатова складаць мне кампанію далей? We need each other, and we both know what's at stake. Can't think of better company. Так. По-моему, цудоўная кампанія. Першы варыянт. Добра, пайшлі тады. Другое. Не, на гэтым мы з табой развітаемся. Для тых, хто не жадае дадаваць яе ў паці, у вас столькі шансаў некалькі разоў праверка гэта дакладна, вы дакладна упэўнены, што яна з вамі не пойдзе. Дарэчы, там было не настолькі відавочна, можна было просто сказаць, ну давай, ідзі сваёй дарогай. Добра, пайшлі тады. One thing, just before we go. I wanted to thank you again for freeing me. It would have been all too easy for you to run right past my pod. But you didn't. I'll remember that. Lead the way. Так, добра, у нас у паці з'явілася Shadowheart, яна клерик, і, у прынцыпе, паладын, група у толькі паладынаў, толькі ў крэлікаў, ага.
Клерикаў даволі моцная група, таму што паладыны ў прынцыпе даволі плотненькія і выжываюць даволі добра. І абодва могуць лячыць адзін аднаго, так што і маюць, ну, такія даволі лёгкія лячэнні. У гэтай кампаніі, канкрэтна ў гэтай кампаніі, якая Baldur's Gate сабе ўяўляе, з-за таго, што мы змагаемся з вялікай колькасцю андэдаў, вялікай колькасцю дэманаў, ну так, глобальна, не заўсёды. Асобістасці у пачатку не, але потым гэтага становіцца значна больш. То ў такой кампаніі гэтыя класы яшчэ становяцца яшчэ мацней, таму што ўсё ж такі гэтыя ворагі даволі слабыя да святла. Гэты ліст мы ўжо чыталі, мы тут трошкі, я паўтару той же самы шлях. Рыбачка, нам ежа патрэбна. Бяром яе. Зноў жа ўзламваць нам гэтыя дзверы няма чым, проста без шансаў. Зачынена. Добра, шукаем іншы ўваход. Зноў гэтай пачваркі. Давай-ка усе пераходзіць у падкрадванне. На жаль, калі яны нас паглядзяць, проста яны адразу нас заўважаць. More of those wretched things. Мне падаецца, іх больш рэальна. Альбо іх ўсё яшчэ две. Давайте расшчэпім новых персонажаў. Абкрасці яго. Не, я збіраюся яго атакаваць. Абкрадзем мы яго пасля смерці. Ініцыятыву яны накінулі і прапусцілі свой ход. Бойкі балансуюцца ў залежнасці таго, колькі ў нас персонажаў. Калі мы гулялі адзін, толькі двое было гэтых, а зараз іх 3. Так што, у прынцыпе, калі вы паці яшчэ не набралі, іх будзе проста менш. Так, прыроды гуманоіда. Гэта мы ўсё не будзем карыстаць. Нанесенне ран. Давайте кантрыпамі карыстацца больш. Я зараз настаўленне. Блин. Не, давайте вось, просто святой полымя. Пробывание пройдено. Ну ладно. Там тут. Четверик. От нападов поднятие яе класс брони на 2. Я сказал, что я не буду карыстацца так моцна ячейкамі, так, ну, але зараз плюс 2, гэта добра. Так, гэта я чароўны нюх. Карысна. Ау. Ау ад слова ау. Нам да халеры здароўя пашкоджанняў нанеслі. Блин, не халеру іх здароўя. Я толькі зараз заўважыў. Вось, дарэчы, сон даволі моцны закон таму. Зараз мы ўзялі абы што, ну, просто што стварылі. Сон вельмі моцная штука. Ты вырубаеш ворагаў і можаш ім крыты наносіць. У выніку за кароткі момант, пакуль ворагі нічога не могуць рабіць, ты, ў прынцыпе, можаш іх забіць. Так. Конец буду. Не трапила. Ты у нас не маешь ячеек, на жаль. Так что просто атакуй. Конец ходу. Ау. Подбег ближей. У нас есть зелье лечения, я его скористаю. Кинемся в бойку. По-по-по-по-пом. Сонный клубень можна... только за день його можна кидати. Ну ладно. Пошесло. Треба було сконцентровано бить по одному. Я зараз зрозумів свою помилку. Плюсы паладина и клерика. Да холеры брони. Да холеры брони. Для перших узроўняў увогуле жорстка. Так. И... Не, нехай зелье не будзе есці. Нам яшчэ спатрэбіцца. Тое, што я прыкідваў. Так, заради ускладання рук. Давайте ускладзім руки і палечым яе. В прынцыпе, можа доўгі адпачынак сабе зрабіць. Такім жа чынам. Ад'яднаем групу назад.
На жаль, у нашага паладзіна ўсё яшчэ не далі заклёнаў, яны іх дадуць толькі на другім узроўні. Ой, я не тое націснуў. Наступны ўзровень толькі праз 22 досведа, вельмі недалёка. Давайте адпачынак доўгі. Нам ячэйкі ўсе спатрэбяцца. І доўгі адпачынак. Нехто ў лагеры хоча пагаварыць з вамі. Дзе? Так, не той бок. Не той бок. А, наадварот. Ось туды. Додав хард, вітаночки. You strike me as the reliable sort. But are you sure this is a good idea? Што менавіта табе не здаецца добрай ідэяй? There are lit fuses in our heads. Sooner or later, they're going to blow. Each hour that passes, the thing inside us grows. We need to find a healer. Let's wake up at first light. Ну, в прынцыпе, неблага яна клапоціцца, як мага хутчэй трэба шукаць лячэнне. Першы варыянт пагаджуся, другі добра, хаця знайсці кагосьці ў гэтай дзікай мясцовасці будзе няпроста. Трэця мясцовасць нам незнаёмая. Будзем ісці на злом галавы, не абярэмся бяды. Трэці варыянт пакуль перамагаем. Мясцовасць нас незнаёмая, будзем ісці... оп. У нас усё яшчэ ёсць у чатцы добра, хаця знайсці кагосьці ў гэтай дзікай мясцовасці будзе няпроста. Выкарыстоўваю чатку і бярем другі варыянт. Maybe, but we might get lucky. We're overdue some good fortune. Rest well. We'll need our strength. Добра. Спать. Calm night is a mercy, yet your eyes refuse to stay closed. Every time they flicker shut, the tadpole seems to twitch behind them. Dragons, Gith, and the hells themselves have come after you. Yet it is this creature that lingers in your skull. Давайте берем то же самое, мудрость. Я просто, как бы не затягивать с голосованием. Личинка выберем то же самое, что в попередний раз. Личинка удзейнічае на тебе, магчыма, ты зможешь уздзейнічаць на яе таксама. Ух, як я праходжу на тоненькага, нават простай праверкі. You cannot prod it, but you can make it clear that you are watching. What is there to fear when it is the one stuck inside you? It is a minor victory, but enough to soothe you to sleep. Так, добра. Ідем з лагера. Вярнулі сабе ўсе ячэйкі, ўсё адпачнулася у нас поўнасцю. Прабягаем тым же самым маршрутам. Можа, ў гэты раз, дарэчы, я не думаю, што у нас сілы больш. Так, мы можам паспрабаваць той каменчык перасунуць. Давайте паспрабуем. Там не тое, каб супер важна. Не будем его забирать. И я не буду спробовать отчинить гэты куфар, бо я хутчэй за ўсё мне гэта не атрымаецца. Идем сюда. Я не памятаю, што ў ім знаходзіцца. Зараз і праверым. Оп. І у нас ёсць узорысты куфар, на якім ёсць карта арфістаў. Прачытаць. Гэта брудная пашарпаная карта прайшла праз мост рук у вобласць пад назвай месяцовыя вежы, пазначана маленькай арфай, але з паблізу значком паўмесяца. Пад паўмесяцам свежы надпіс «Тайнік». Так, нататнік арфіста.
Пашматаваны збор справаздач, замацаваных пячаткай з месяцам Ярфай. Часта згадваюцца блюзнерскія дзеянні сярод мясцовай секты сілунітаў. Добра. Паўтарым той же самы маршрут, таксама паразмаўляем за Старыенам. Зноў, але будзем галасаваць. Ну, па тыпу. Ой, я націснуў выпадкова. А Старыен? Што у тебя тут адбываецца? I've got one of those brain things cornered. Угу. There, in the grass. You can kill it, can't you? Like you killed the others? Галасаванне. Першы варыянт лёгка, адыдзі ў бок. Сам забівай. Другі варыянт сам забівай. Мяркуючы па выглядзе табе да гэта цалкам па сілах. Трэці проста сысці. То ўсе засысці? Пакуль нават спрэчнага варыянта няма. Ну добра, сыходзім. All right. We'll do this the old-fashioned way. О не, ён на нас напаў. Мы такога ніколі не бачылі. Што мы робім? Спрытнасць хутка адкаціцца прэч, сіла рыўком ускочыць на ногі і трэця бяздзейнічаць. Галасаванне? Так. 100 на спрытнасць, хутка адкаціцца прэч. Ага, падзялілася. Сіла альбо спрытнасць. У нас трошкі мы больш у гэтай раз мы больш сільныя, чым спрытныя, калі што. Окей. У нас яшчэ ёсць у чатке двойка, таму рыўком ускочыць на ногі. 2 правалілі. Not a word. Let's try to keep that lovely neck of yours in one piece. And you, keep your distance. Что за такая? Ну и что вы робите? This to get messy. I need her alive. Stow that blade, or I'll show you just how messy things can get. Promises, promises. But I have other business, I'm afraid. Now, I saw you on the ship, didn't I? Not? Ці нас ён бачыў на караблі? Першае кіўнуць, другое пакруціць галавою, і трэцяе атака блізкага бою, паспрабаваць стукнуць эльфа галавой. Галасаванне. Ага. Пакуль атака блізкага бою. І ў чаткі пакуль атака блізкага бою. Так, окей, окей. Ну, падаецца так. Атака блізкага бою, стукнем эльфа галавою. Проба. Ледь мы прайшлі. You wretched little... Your mind twists. You're looking out of unfamiliar eyes, prowling dark, busy streets. You try to hold the memory, but it fades to the worm. The light, the fear. What was that? What's going on? Мы зараз дойдем да элітыда. Так, давайте, як у папярэдні раз, прыбяры нож, тады я табе ўсё раскажу. Мы ўжо выйшлі, ў прынцыпе, той ж самую сітуацыю, як была раней. Something they did. They took you too. I saw it during... Зараз пойдем до таго ж самого элітыда, на якім мы скончылі папярэдні раз, паразмаўляем з I элітыдам. was ready to decorate the ground with your innards. Apologies. Так, по-моему, адных прабачэнняў I'm out недастаткова. of wine and flowers, so I hope an introduction will Я забыўся, suffice. можа гэта быў не той варыянт, My які папярэдні раз name's абралі, выбачаюся. Astarion. I was in Baldur's Gate when those beasts І snatched папярэдні раз мы кіўнулі, гэта я памятаю. the strong and silent type. All right. Please tell me you at least know something about these worms.
Што мы ведаем. Я не памятаю, што мы абралі, давайте зараз галасаванне на гэта. Калі здараецца 100%, узнікае адчуванне адзіноты, быццам бы ты заўсёды адзін у гэтым вар'яцкім свеце, ты і сам ужо ашалеў. Калі здараецца 100%, у сэнсе, што здараецца 100%? Ну па тыпу выбар, калі падае 100% на 1. Ну, у нас гледачоў тут пры самай вялікай актыўнасці гэта 8-9 чалавек, і то гэта можна вызначыць, калі яны набіраюць розныя варыянты. Ось. Ну, это як бы нормально. Так, на жаль, я напературыць на суетыду. Так, гэта, наколькі памятаю, гэта быў і той варыянт у папярэдні раз. Зараз я згадаў. Of course it'll turn me into a monster. What else did I expect? Although, it hasn't happened yet. Так, ён жадае кантраляваць гэтую штуку. There might still be time. Так. Мы ў папярэдні раз зрабілі так, што ён з намі не пайшоў, я забыўся на гэта. Давайте зараз будзем абіраць. Першае, кантраляваць, ад паразіта трэба пазбавіцца. Другое, чаму табе не пайсці са мной, разам у нас больш шансаў? Трэцяе, мне час ісці, але калі хочаш адпачыць, сардэчна запрашаем у мой лагер. Чацвёртае, зараз я з табой час губляю. Усяго добрага. То ж самае, як у папярэдні раз, так? Я шчыра, я жадаў бы гэта самы, нейкі варыянт, дзе мы яго забіраем, каб паглядзець. Я ўпэўнены, што каля таго элітыда былі людзі. Я ўпэўнены, што і там былі. Можа быць, яно залежыць ад колькасці людзей у той паці. Таму што, можа быць, ну, там з імі адбываецца бойка, якую ледзь можна пазбегнуць. Можа быць, гэта гульня балансуе так складанасць. Так, ну добра, усё роўна абраўся варыянт. Я зараз з табой час губляю. Усяго добрага. Wait, that's it. You're doomed, sorry, and then off to the next adventure? These worms are doing something. I can feel it. What are you going to do about it? Што мы збіраемся зрабіць з гэтай пачварай унутры? Першае, я адпраўляюся на пошукі лекара і табе раю. Другое, я буду вырашаць свае праблемы, ты вырашай свае. Трэцяе, пакуль што не ведаю. Нажрацца, паржаць над табой, у мяне шмат варыянтаў. В папярэдні раз мы трэці варыянт абіралі. 50 на 50 на першае 2. Так, у нас яшчэ застаецца, калі у нас і па чатцы не будзе зразумела куды. Ага, ось чатка яшчэ у чатцы Эшенвінг на першы варыянт. Я адпраўляюся на пошукі лекара і табе раю. I need to find out more before I let anyone root around in my skull. I'll find an expert. Good Эксперта ён luck, знойдзе. I Удачи. suppose. Here's hoping we're still wearing the same skins when we next meet. Добра. Так. Ёсць. Ідзем у тое ж самае месца. Літаральна паўтарылі той же самы шлях, прыйшлі, і зараз паглядзім, як гэта разгарнецца у гэты раз. Ён усё яшчэ адзін. Блін. That thing's bound to be dangerous, even if injured. Best be careful. You approach the dying monster. Ну што, мы адолеем This яго is ў the гэты раз, thing альбо that не? Альбо abducted скончыліся you. тут таксама. It could end its life here and now, if only you didn't feel compassion. А мусім, мы спачуваем яму. Compassion. Першае, паддацца пачуццю. Другое, не, гэта няправільна, адступіць. Трэцяе, не, табе ж належыць быць у лютасці, хіба не так? Галасаванне? Сур'ёзна? Вы ж каб я скончыў літаральна тут же, на тым же самым месцы? Так, окей. Ну, першы варыянт перамагае. The poor creature is on the brink of death, but there's still time. You'd give your life to save it, to nurse it back to health. But then the feeling slips. The Ага. creature's mind seems to Яно focus ўплывала, elsewhere. і зараз яно наступіло трошки адчування. То вы зноўку, ну, блін, я па галасаванню іду. Там, дзе важныя выбары ёсць, і галасаванне перамагае. Першае, інтэлект, засяродзіцца на яго думках. Другое, скарыстацца момантам, вырвацца. Ён прымушае нас палюбіць сябе.
Другі варыянт, пакуль што 100%, і чатка таксама за другі варыянт. Так, добра, трошки раздзялілася. Карыстацца момантам, вырвацца. Пакуль што ў нас. Карыстаемся момантам. Exhausted, defeated. Its eyes, wet orange pearls, radiate malice. Першае. Мы трошки вырваліся па гэтай думкі. Першы варыянт. Адправіць гэтае стварэнне на той свет. Другое. Няхай застаецца дыхаць, смерць будзе не хуткай. Нашыя варыянты. Адправіць гэтае стварэнне на той свет, і чатка таксама туды жа. Усё яшчэ хістаецца. Окей, першы варыянт. Адправіць гэтае стварэнне на той свет. І мы атрымалі ўзровень. І можам ад яго пазбіраць рознага. А на гэтым мы будзем хутчэй за ўсё скончыць. Зараз я ўзровень падыму сабе ўжо. Другі ўзровень, здароўе, далі заклёны. І розныя дзеянні мы можам рабіць гэта самае. Боскую кару. Так. Дзеянні заклёны, баявы стыль. Вось гэта важна. Абарона гэта дадатковая, што ў нас? А дзе пачытаць пра яе? Баявы стыль. Ну. Я жадаю пабачыць, які баявы стыль і што я з яго атрымліваю. Дзе ён? Пекельную столюсь. А дзе мой баявы стыль? Ну, где яго могу паглядзець? Двуручная зброя, гэта добра. Вось яно чамусьці не з'яўлялася дагэтуль. Пасіўная рыса. Вы атрымліваеце бонус +1 да класа брані пры надзетым даспеху. У прынцыпе, для нас гэта важна. Ну, калі на гонары гуляць, то гэта вельмі важная. Дуэль неблагая штука, двуручная зброя таксама вельмі моцная штука. Калі вы выкидываете 1 альбо 2 на кубіку пашкоджанняў для нападу двуручнай зброі, в блізках бою вы перакидываеце кубік 1 раз. То бок мы заўсёды будзем нармальна такой пашкоджанасць. Калі двуручнай зброі будзем карыстацца. Ахова, калі у вас ёсць шчыт, то вораг, які атакуе саюзніка ў межах 5 футаў ад вас, атрымлівае перашкоду. Вы павінны быць здольным убачыць ворага. Так. Што адбылося з элітыдам? Мы яго забілі. Так, добра. Давайте абарону я возьму. Гэта больш в нашым выпадку карысней. Лячэнне ран, давайте адмяню ўсё гэта і пагляджу, што мне падыдзе. Абарона зла і добра не, шытвер не блага. Загад лепей кінуць можна, ну, упасть альбо кінуць зброю. Выклік на дуэль не, але лячэнне ран нам спатрэбіцца. Такучая кара, даволі моцная штука, дарэчы. Чароўная ласка, ваша напады зброі дадаткова носіць. Гэта бонусным дзеяннем. Я бы лепей абраў парачку на бонуснае дзеянне, таму што на асноўнае дзеянне трошкі шкада. Так. Лютая кара. Чаму дзеянне і бонуснае дзеянне? Я магу і там выкарыстаць, так? Лютая кара, давайте напужаць. Ёсць узровень на паладзіне. Пры гэтым мы іх можам перападрыхтаваць у любым моманце, гэта не праблема. Для паладзінаў і клерыкаў вы ведаеце ўсе заклёны, якія толькі вам магчымы, вы можете іх лёгка замяніць на іншае. Так, дзеянне выгнання нежыці і двудушнасць. Падрыхтуем ёй, у яе, ў прынцыпе, і так неблагі набор. Мне і так падабаецца. Лячэбнае слово, шчытвер я, можа быць, замяніў на... Давайте таксама на загад. Альбо не, шчытвер насамрэч... Ой, не тое замяніў. Так, загад на шчытвера. Поперак усяго тэксту, ну гэта толькі на гэтым экране, і мы ў любым выпадку ўсё скончваем. Там не вельмі штосьці зараз будзем рабіць з гэтым. Добра, мы будзем зараз скончваць, я буду вас перадаваць далей. Мы прайшлі, мы перадолелі гэтага элітыда. Гэта быў самы складаны босс для нас. Ляжачы, амаль мёртвы элітыд апынуўся самым складаным для нас боссам, якога мы адзін раз не адолелі, другі раз адолелі. Захаваюся.
А вас я перадам далей. Нагадую, што заўтра будзем гуляць далей у Blueprints. Я паспрабую. Я вельмі жадаю дабіць гульню. Я не думаю, што заўтра я буду рабіць доўгі стрым, таму што аднаго на тыдзень не так было дастаткова. Вось. Так. Толькі зараз заўважу, што тэкст у дадатку на Твічы таксама часткова беларусізаваўся. Такое магчыма, так. Я упэўнены, таму што тое ж самае адбылося з Disco Elysium. Ён часткова ангельскі, часткова беларускі. Ну, квеста, напрыклад, на беларускай, а здольнасці, на жаль, на ангельскай. Ну, як гульні зроблены, так ад гэтага залежыць. Так, глядзім, хто у нас чым займаецца. Зараз у нас онлайн я бачу Шаграэля, і, ў прынцыпе, ўсё, больш нікога не бачу. Я тады вас да яго перадам. Вам добрага дня. Так. Дапісанне прадмету на беларускай. Так, я думаю, ён перадаецца напрамую з маёй гульні. Вось тое, што ў мяне ёсць, яно і транслюецца, як ёсць. Так што. Вось. Добрага вам дня, пабачымся заўтра на Blueprints. Будзем яго спрабаваць дабіць. Ну, можа, не за адзін стрым, можа, за некалькі. Як атрымаецца, паглядзім. Зараз наша Грэль гуляе ў Control. І гэта якраз такі гульня Remedy для тых сусвета гэтага самага Алана Вейка, то бок гэта адзін і той жа сусвет Remedy. Калі вам цікава, то якраз вось яно. Я думаў нават і ў гульні Remedy пагуляць. Я не ведаю, калі я гэта ўсё паспею. Перадаю вас.